у жывы эфір. Якраз 19:30 Угу. Ну, а павінна тут пайсці. водгук, можа быць, яшчэ секунд трэба 15 пачакаць, ну, зараз паглядзім. Зараз все праверым. О, Ой, у мяне якая нешта пайшло. злая кава у мяне. Абы Так, прачнуцца. это праз водгук яно так доўга ідзе. Там? Прыкладна колькі Так. там секунд? Я думаю, што не менш 15. Мгм. Зараз я пішу у чат, праверка. У чат адразу пайшло. Так, бачу адразу твоё прывітанне Здаров. Арцёму. Ну что там? Так, ну что, значится, гэта трансляцыя. На асноўным канале я буду глядзець, на асноўным экране буду глядзець трансляцыю. Усім прывітанне, хто ўжо тут ёсць. Можаце падказаць, як нас чуваць з Рудзі, што там па гуку галасоў. Грамчэй ці цішэй трэба рабіць. Здаецца, зараз усё так, як мы звычайна записываем відзік. Ну, у цябе Павінна толькі быць. нешта дакладна з голасам, ты ведаеш такі тыпу. Мне падаецца, што ты нібыта як хворы. Голас, ну, нібыта нос закладзены. Зараз такое. Я просто учора ж надвор'е якое было, ці ты памятаеш? Ну, Ты так яно дзе, і ну, сёння грудку быў, што? працягваецца. Там такі вецер шалёны. Ну, я, карацей, паехаў на вёску ў пятніцу, жара стаіць, спякота, душнілава, і паўсюль прыязджаю. Паўсюль і на вуліцы, і ў інтэрнэтах, у твітарах, у гэтых, паўсюль, ну. Прыязджаю, ну, клас, спякота, там, загараць можна. Нешта пераклалі на кухні ламінат. Там маці даўно прасіла, корпаліся да паловы 12 ночы. А потым высветлілася ў палову 12 ночы, што нам прыйдзецца начаваць без вады, таму што калі мойку туды-сюды тузалі, там нешта з этим... З каналёгай ці з... Так, ведаеш, калі апошні раз эту кухню ставілі дзесьці ў 2007 годзе, так там ужо ўсё троху пачало падгніваць. З гэтага пачала сачыцца вада з трубы невялічкай, которая ідзе ўжо непасрэдна ў гэту самую змяшальнік, змешваць. Ну, добра, пакінулі да ранку, таму што хрэн дзе ты адшукаеш зараз эту трубу. Паехалі зранку ў горад, купілі трубу, прыехалі, пачалі мяняць, выкручваем са старога этого змяшальніка трубу, а яна разам з гэтым самым з разьбой застаецца ўнутры гэтага змяшальніка. Мы такі, ёкалэмане. Паехалі другі раз, і ўсё, і набралі ўжо змяшальніка, усякіх гэтых патрэбных штук, каб пра запас было. Прыехалі дзесь толькі ўжо ў палову 12 дня мы ўсё это закончылі. Халера, каб яго. Перарабляць вообще. Дзікія выхадныя. Ну, а ўвечары пачынаем жарыць шашлыкі, а тут такая ветруга. А мы ўжо пад півам, пад усім гэтым вясёлая троху. Нам неяк пагода вообще, да. Ўсё было добра, так, і шашлыкі смачныя, і піва халоднае зранку прачынаюся, дык нешта ўжо такі троху адчуваецца, што на старыя косці так добра надула. Ой, Віталь, нічога цябе жыццё, канешне, не вучыць, ні халеры. Ужо такі дарослы дзядзька, дарослы лоб. А ўсё тыя ж самыя адны, тыя ж памылкі робяцца. Кажы. Ехаў у адной гэтай рубашцы, кашулі. Так, 25 хвілін да Xbox Games Showcase. Слухай, там написано, што яны таксама ў 19:30 чамусьці пачынаюць, запланавана на 19:30. Дзе ты такой бачыш? На афіцыйным канале Xbox написано 20:00, праз 24 хвіліны. У мяне написано, у чаканні знаходзіцца 2000 чалавек, запланавана на 11:06. Я табе скінуў спасылку ў тэлезе на нармалёвы афіцыйны канал. Так я на Xbox 5 мільёнаў 14 чалавек. Я не думаю, што гэта падробка на 5 мільёнаў. У мяне просто написано 34 тысячи чалавек. Ну, конечно, у мяне падробка на 5 мільёнаў, а у цябе афіцыйны на 30 тысяч чалавек.
М, Так, здаецца, ўсё добра. Кажуць, што нас чуваць нармалёва. Усім мгм. прывітулі. Чаму у нас такія вялікія навушнікі? Таму што каб мы вас лепш чулі адзін Ну, аднаго. не, гэта малаток. Ты малатку нічога не адказвай. Чаму? Яму не трэба твае адказы. Ён проста яму трэба месца, каб выгаварвацца. Так што ён Хм. будзе зарабіць вельмі дзіўныя заўвагі, на якія можна не адказваць. Так, ты ўжо, я гляджу, навучаны М, жыццём. Ну так. Ну гэта ж малаток. Ты толькі да сэрца блізка гэта не прымай. Так, Філіп, я калі будзе Піліпка беснавацца, я буду тады мікрафон выключаць, каб вам не Так, перашкаджала. так, адразу папярэджваем, што у нас тут не афіцыйная рэстрым, нам Xbox за гэта не плоціць, таму у нас будзе сувядоўцам час ад часу Піліпка. Вы ўжо Мгм. яго вельмі моцна не злуйцеся з-за гэтага. Так, Ну і самі мы будзем такія. такія. Прынамсі, я буду крыху вароным. Слухай, давай я табе скіну ўсё ж такі на Пуш, асноўны ту самую спасылку. Добра, кідай. А ну дык ўсё правильно, ты мне то і кінуў гэту Ну. спасылку. А чаму ў нас розныя... У цябе напісана, што ў 19:30 яна будзе? Ну, у мяне напісана, што 19:30 пачатак. 19:30 ўжо прайшло, калі што. Мгм. Ну так, все, я обновил сторонку, и зараз там толькі один стрым показывае, і ён так, ён на 20:00. Мгм. Ну, карацей, гэта нейкі ў іх там прыкалдэс, пэўна, быў. Ну і чорт з ім. Так, што, якія там увогуле трэба ж паглядзець, хоць якія навіны. Вы мне выбачайце, калі ласка, я дарабляў апошняе, ну, сваё відэа сёння, вось літаральна паўгадзіны таму дарабіў. Я хацеў падрыхтавацца, я бачыў толькі, што сёння дакладна не пакажуць сталкера другога, таму што хтосьці пісаў, што, ну, нажадалі, Мгм. спадзяваліся, што будзе трэйлер другого сталкера, але афіцыйна сказаць, што не будзе ні сёння, ні ўвогуле ў гэтым месяцы. Ну так, наколькі я памятаю, увогуле нейкая з апошніх датаў, прыкладных датаў, казалі, што у пачатку гэтага года ён павінен увогуле быў выйсці ў рэліз, але потым, зразумела, здарылася вайна ў Тое, што Украіне, здарылася, і так, так, гэта прывяло да таго, што прыйшлося адкласці рэліз, і потым, здаецца, яшчэ ж яго злівалі ў сеціва нейкую там ці Мгм. ці сюжэт. Я, зразумела, за гэтым усім не глядзеў. Мне ўвогуле так не падабаецца, калі пра гульню становіцца загадзя вельмі шмат вядома. Ну, прынамсі, калі пра яе якасць становіцца вядома, гэта добра, калі ёсць нейкія агляды, там на самым пачатку, калі яна толькі рэлізіцца, ты можаш зрабіць нейкія высновы, набываць яе ці не набываць, а вось калі ў такім варыянце адбываецца паказ, калі яе зліваюць, то гэта, канешне, зусім дрэнна, і такога я спрабую пазбягаць, каб не сабе ніяк не гэта самае псаваць уражанне, ні распрацоўшчыкам, каб не было так, можа. Ну, слухай, я памятаю з такіх буйных нейкіх, дарэчы, не гульнявых, быў, калі злілі, наколькі я памятаю, піратаў Карыбскага мора нейкую частку. Я могу памыляць, але падаецца, гэта былі піраты, і там, падаецца, яшчэ злілі з зялёнымі фонамі, там, дзе людзі яшчэ на гэтых на вяроўках лёталі, то бок там зусім нейкую нават не адмантажаную. І людзі глядзелі, я тады задаваўся пытаннем, навошта вы гэта глядзіце? Ну, тыпу, што? Вы што хочаце ўбачыць? Яны якраз глядзелі, як кіно. Ну, ў сэнсе, ну там жа людзі на вяроўках лётаюць, і ну, зялёны фон і храмакей не змянілі. Мне з апошняга такое ўспамінаецца, ведаеш, што пра Купалу фільм, які беларускі фільм здымаў, але па выніку ён не выйшаў, і ў сеціве можна адшукаць нейкую з версій гэтага кіна, і яно там таксама бачныя нават проста сіджайныя заглушкі на месцы, дзе павінны быць нейкія спецэфекты у фільме. І там просто заглушкі тып написано ляцяць вароны ці нешта такого. Нешта такое там про рыбу там нешта было там. Так. Нешта такое там было. Я вось таму і не даглядзеў, калі там
ну крыху пачаў глядзець, але калі вось такое ўбачыў, ну спадзяюся, што я просто чакаюся, калі яго можна будзе паглядзець у Менску кінатэатры. Калі Ну, такое можем доўга чакаць. здарыцца. Мне тут падказвае малаток, што это быў Расамаха кіно злілі. Ну, Расамаха, так. можа быць. Я таксама глядзеў, але ж это было колькі часу, ты што, гэта, мне здаецца, яшчэ на маім студэнцтве. Мне здаецца, я это ў інтэрнаце яшчэ глядзеў. Ну, гэта Эту даўно версію, там было. вельмі смешна Расамаха з Дэдпулам на нейкай 3D намаляванай без тэкстур увогуле гэтай градзірняй біліся. Даже нешта такое Усім там прывет, было. так, усім Так, прывет. усіх вітаем, хто там з намі вітаецца. Пішуць, што Старфілд у першую чаргу. Ну, безумоўна, пэўна, што адна з галоўных тэм сённяшняй імпрэзы будзе Старфілд, як я думаю. Што у нас там яшчэ такога буйнога могуць паказаць? Старфілд і пакажуць, пэўна, кантролер пад Старфілд зроблены, Xbox-аўскі, новы. Пакажуць яшчэ хутчэй за ўсё Fable. Ну, Starfield яго пакажуць, таму што тут будзе Starfield Direct. З тых самых, з цікавага, ну, там ужо заўважылі яшчэ, калі з'явіліся першыя анонсы гэтага шоу-кейза, казалі, што вось гэта нейкая такі пыл, гэтыя блёсткі, якія ёсць у лагатыпе шоу-кейза, і тое, як прасоўвала сама Microsoft, Xbox, як прасоўвалі гэту трансляцыю, там таксама вось гэтыя блёсткі выкарыстоўвалі, і нібыта гэта неяк звязана са светам Фэйбла, што ў Фэйбла там яшчэ некая пераробленая музыка, якая была ў адной з частак Фэйбла, і вось гэтыя блёсткі, гэта таксама нібыта спасылка на Фэйбл, таму будзем чакаць Фэйбл таксама. З цікавага, што я хочу сказаць, што ты, можа, ўжо не памятаеш, але Старфілд, господи, Elder Scrolls 6 нам паказалі, анансавалі ўпершыню яшчэ 5 гадоў таму. Ужо 5 гадоў прайшло з таго лагатыпа, просто які не меў некага дачынення да рэчаіснасці, апроч таго, што там было напісана Elder Scrolls 6. Прайшло 5 гадоў, і цікава, ці будуць увогуле штосьці ўспамінаць пра гэту гульню, таму што нібыта Starfield зараз самае галоўнае. Ну так, яны ж там казалі апошняе, што я памятаю пра 6 Elder Scrolls, што яго пачнуць рабіць не раней, чым выйдзе Starfield. Вось так. Так што то бок яшчэ гадоў 5 будзем чакаць Elder Scrolls. Ці яны, можа, якая там таемная арганізацыя, там, якая старонняя займаецца, можа, ну, не распрацоўкай, но, можа, яны там уже нешта збіраюць, нейкую інфармацыю, каб потым пачаць. Так, я гляджу просто па Fable. Мне падавалася, што Fable цалкам Xbox эксклюзіў. Так. Першае гляджу, не. Ты пра тыя? Ну, зразумела, так, я на ПК і гуляў іх у свой час. Ну, дык і я памятаю, што я гуляў, а другая і трэцяя толькі на Xbox. Ты ўпэўнены? Мне здаецца, што не. Да, я гляджу Fable 2 толькі Xbox 360, і ты глядзі, каб проста не было рэмастара ці рэмейка не зрабілі, што даволі, дарэчы, у наш час рэмейкаў і рэмастараў вельмі відавочна можа адбыцца. Я ўвесь час чакаю, калі мы нарэшце зойдзем на гэты самы трэці круг рэмастараў і рэмейкаў. Зараз жа мы парышлі адзін круг арыгінальных гульняў, зараз мы на нейкай кропцы, дзе там прыкладна сярэдзіна з таго, што ўжо некалі зрабілі, ўжо перавыпусцілі, яшчэ там крыху нечага засталося перавыпусціць, і там гадоў праз 10, мне падаецца, што ўжо пачнецца трэці круг, дзе мы будзем ўжо... Для гэтага што павінен адбыцца нейкі тэхналагічны скачок, нейкі адзін вялікі, для того, каб ўсё так моцна адрознілася ад ужо сучаснай якасці. Па-другое, мне падаецца, гэта выглядае як змена толькі пакаленняў, тыпу гадоў 20. Ну, як у навуцы, як увогуле лічыцца, пакаленне змяняецца як часта? 20 гадоў? 25? Ну, вось яно прыкладна так і атрымліваецца, плюс-мінус, калі мы не кажам, конечно, там пра проста рэмастар. Рэмастар можна хоць кожныя там 5 гадоў лупіць, проста абнаўляць палігончыкі. А пра такія моцныя рэмейкі, ну, увогуле, ну, калі паглядзець, зараз добра рэмейкаюцца ўсё, што ў канцы 90-х,
пачатку нулявых, то Мгм. бок вось і атрымліваецца плюс-мінус 20 там гадоў. Так што амаль што атрымліваецца змена пакалення, то бок гульню можна прадаць як зусім новаму пакаленню, якое, пэўна, ўжо у яе не гуляла, таму што гульня старэй на цэлае калена. Мгм. Дарэчы, персона 3 я ўспомніў, што яе злівалі некалькі дзён таму. Здаецца, пасля чаго это было? Ці гэта перад, ці ў час Summer Game Fest. Там нехта зліў, што персона 3 рэмейк будзе таксама на Xbox. І хутчэй за ўсё нам і павінны былі паказаць гэта на Xbox, але там раней нейкія рэтэйлеры, магазины апублікавалі гэту умоўна навіну. То бок яшчэ больш JRPG мы ўбачым на баксе. Я, пэўна, не такі вялікі фанат гэтага жанру, але як ёсць. Ну, пра гэту персону у мяне проста няма што сказаць. Я пра існаванне гэтай гульні толькі даведаўся умоўна з нейкіх прэв'юшак да розных гэтых за апошніх там можа месяц-два да гэтых усіх шоу, што ёсць нейкая персона. Там у цябе пытаюцца ў чаце, калі будзе рэмастер Рудзі. У 8 па мінску. Гэта very local joke. З чаціка прыйшлі жартаваць. Ну, там Малаток уже заўважыў, калі яно будзе у цябе здарыцца. Рэмастер Рудзі мусіць нарадзіць. Я кажу, то, што піша Малаток, можна не звяртаць проста ўвагі. Хай ён там сабе вар'яцее ў чаце. Наконт 8 гадзін гэта я проста напісаў у тэлеграме, што сёння будзе у 8:00 будзе гэты самы Xbox Showcase. Мне напісалі, што трэба пісаць у 20:00. Нельга ў 8 пісаць і ўсё. Проста прыйшлі, задушнілі мяне там. Старыя прыйшлі задушніць старога. Вось адсюль гэта ўсе жартукі, прыкалюхі. Так, нешта яшчэ хацеў тут убачыць, што гэты самы $70 будзе каштаваць Starfield, хутчэй за ўсё. Так яно ўсё зараз будзе так самае каштаваць. Даже нават не долараў, еўра. Ну, у Штатах $70, у Еўропе еўра. Тут шкада толькі, што у Польшы не 70 злотых, у Беларусі не 70 рублёў. Было б шмат лепш. У гэты самае нейкая Constellation Edition €300. Я не ведаю, што будзе туды ўваходзіць, але вы дапаклоць, калі ласка, €300. Ну, хутчэй за ўсё нейкую фігурку пакладуць там. Ну так, за €300 можна гульню і кантролер, мне кажется, ўжо аддаць. Дарэчы, так. Можна. Не на таго душняць. Усё так. Я яшчэ малады і зялёныя, каб мяне перадушніць у тэлеграме. Так, мне падаецца, што я нешта яшчэ бачыў на папярэдні гэтага шоу-кейс, але я не магу знайсці. Нешта там яшчэ абяцалі. Starfield? Што ў нас там яшчэ можа быць цікавага? Ну, Evout, які яны там таксама гадоў 5 таму анансавалі з тых часоў. Я нават не памятаю, што там пра яго паказвалі ці не паказвалі нешта. Мне падаецца, што яшчэ пра гэты будзе, пра Avium. Памятаеш? Это ж па выніку Electronic Arts робіць. Ну, яно можа што і пакажуць, але я, па праўдзе кажучы, яна мне ўвогуле не ўстае на яе. Просто, можа, я стары, але... Ты просто стары. Call of Duty з магіяй, з чародзеямі, гэта такое нешта не ведаю. Ну, прынамсі тое, што мы паглядзелі тады тую бойку з босам, яна мяне неяк зусім расчаравала. Ну, такая там, я згодна. Такая сабе, канешне, боечка. Дарэчы, так, там пішуць, што Кіберпанк, там ж дадатак да Кіберпанка, які, здаецца, будзе $30 каштаваць пра яго. Так гэта вось гэта, якраз вось гэта тое, пра што мы гаварылі, што гэта ўжо нават не дадатак. Вось гэта аддон.
То бок там будзе вялікая частка нейкая сюжэтная і пэўная гульня не на пару гадзін, то бок умоўна як у нас як мы раней гаварылі аддон, то бок нейкі вялікі працяг, можа не зразумела не такой даўжыні як арыгінальная гісторыя, але і не тыпу там пару квестаў или там яшчэ што. Ну памятаеш, як з Ведзьмаром трэцім было ў свой час, там жа ж выходзіла пра каменныя сэрцы такі Кроў і віно. Я не так, і кроў і віно, но ён увогуле быў такі значны, вялікі, моцны дадатак. Цікава, якой якасці, якога аб'ёму па памерах будзе вось гэты кіберпанка. Ты ж у кіберпанк не гуляў? Не. Я не ведаю чаму, я просто яшчэ не дайшоў. Я скажу, што я не аматар, па-першае, гэтага сеттынгу. Сам кіберпанк мяне чамусьці не натхняе. Але напрыклад апошні што рэмейк гэты бягучы па лязу, ці ён гэта не рэмейк, другая частка, гэта другая частка лічыцца. Я паглядзеў з нейкім неверагодным задавальненнем. Но я атрымаў неверагоднае задавальненне канкрэтна ад візуальнай часткі, ад музыкі, вось гэтай ад атмасферы, яна шыкоўная, просто боская зроблена ўсё. І гэта так. Вось такое мне падабаецца. Я б табе парадзіў пагуляць у гэта самае. Я на старце гуляў на баксе, і нейкіх такіх сур'ёзных праблемаў у мяне з ёй не ўзнікала. Хутчэй за ўсё, там зараз ужо павінны былі парамантаваць яе так значна за гэтыя колькі там амаль што 3 гады прайшло, 2,5. Вось. І яна таго каштуе дакладна. Я ўпэўнены, што цікавая гульня. Быў у захапленні. Зразумела, там у захапленні хутчэй за ўсё быў ад сюжэта, нейкай там атмасферкі, але там, да прыкладу, я добра памятаю, што ўсе гэтыя сістэма прагрэсіі, яна ўвогуле была нейкая дужа паламаная, нецікавая, і не ўпэўнены, што яны нешта там маглі змяніць такое надта значна. Можа, з гэтым дадаткам нешта там крыху выправяць, але паглядзім. Пытаюцца ў цябе, ці прайшоў ты System Shock? Не, да канца яшчэ не дайшоў. Але я і так ужо змарнаваў на яго, не ведаю, гадзін 25, пэўна. Ужо нагуляў, дык нагуляў. Вось, дарэчы, агляд заўтра будзе на System Shock на канале. Так што это самае, усё будзе, усё раскажу, усё пакажу, што такое гэты System Shock і чаму ён спадабаецца дзядам. The Outer Worlds 2, дарэчы, успомнілі. Гэта цалкам верагодна, што нешта з яго могуць паказаць. З гэтага. Калі верыць справаздачам, то большая частка работнікаў была накіравана на распрацоўку Phantom Liberty. Чаму не? Тым больш, што яны ўсё Ведзьмара умоўна яны ж параздавалі розным стороннім камандам распрацоўшчыкаў усе гэтыя галіны. Усе, што яны ж анансавалі колькі там праектаў. 3 ці 4 па Ведзьмару. І ўсё параздавалі розным канторам. Дык зразумела, што самі могуць выдаткаваць увесь час усе свае магутнасці працоўныя на кіберпанк і на Phantom Liberty. Таму што я думаю, што яны за кошт Phantom Liberty будуць жыць бліжэйшыя пару гадоў яшчэ, і усе страты, якія будуць несці, пакуль будуць ісці распрацоўкі. Трэба ж нечым, дзіркі гэтыя нечым трэба ж закрываць. Таму я думаю, што на Phantom Liberty у іх вялікія надзеі. Таму і каштаваць будзе, дарэчы, $30. Так, я, здаецца, я набываў на Xbox, а на ПК у мяне няма кіберпанка. Трэба будзе. Таксама, у меня ўжо закончыўся геймпас, я праверыў, все, кормушка, alles zusammen, все скончылася. А колькі зараз каштуе? Да я не ведаю нават. Я браў же ж тады просто, ведаеш, калі можна было всякімі праз гэтыя махінацыі, купляеш там сабе Xbox Live ці штосьці такое, потым неяк яго канвертуеш там праз усякія турэцкія, індыйскія гэтыя сторы. Я тады настакаў сабе на 2,5 гады.
І яны, на жаль, падышлі да заканчэння. Але затое зараз у мяне ёсць магчымасць, дакладней, у мяне няма ніякіх іншых варыянтаў, гэта як гуляць у тое, што я набыў. Можа, нарэшце прайду гэту Mass Effect серыю рэмейкі. Я то ў арыгінальныя гуляў першыя тры ўсе, і, мажліва, зараз зачаплюся зноўку за іх. Ну, что я тебе могу докладно сказать про Mass Effect? Прайшоў час, так, гадоў уже 10 прайшло. Я пачаў гуляць у першую, я ж там, ну, рабіў відэа про першы Mass Effect, Яна, про здаецца, сюжэт. 2006-го, ну. Ну во. Гадоў колькі прайшло. Скажу шчыра, што яна, канешне, па-іншаму зараз там усё ўспрымаецца. Цяжэй. Я спрабаваў пачынаць цяжэй гуляць, канешне. Першую трэба Складанасць адмучыцца. гэтыя і дыялогі, і сюжэты, яна такая, ну, трэба прызнаць, душнавата месцамі зрабілася. Асабліва, калі першая частка, і ты першую там гадзін 2-3 ты просто бегаеш па гэтай, як там, цытадель, падаецца, называецца. І там усё такое аднолькавае, і гэтыя квесты, і ніякага экшану, і ты бегаеш. Ну, я зразумеў, што, ну, раней неяк на нейкіх іншых, канешне, пачуццях яна гулялася. Зараз ужо складаней, ну, нашмат складаней. Я пачынаў перагульваць не так даўно. Я дзесьці спыніўся на нейкай з планетаў, прыляцеў. Карацей, я проста вырашыў зачысціць усё. Я калі першы раз праходзіў, я так праходзіў па паверхні. Галопах па Европах, да? Ну так, па сюжэтцы шмат куды не адыходзіў у бок, а зараз вырашыў, тыпу, па ўсіх планетах усе там квесты ці цікавыя нейкія кропачкі разведаць. Дык там ёсць цікавая планета, дзе нейкі чарвяк, карацей, рабак пад зямлёй лётае. Але якое ж нязручнае кіраванне геймпадам гэтага мака разведваць як то... Ну, карацей, гэта так нязручна на ім ездзіць і страляць адначасова з гэтага самага з геймпада, таму пакуль што забіў на... Это такія моманты, калі ты гуляеш на геймпадзе за кампом, гуляеш, порхаешься, кідаеш геймпад, бярэш клаву, зараз усё праходзіш і зноў сядаеш назад і гуляць на кантролеры. У мяне так было некалькі разоў. У мяне, дарэчы, так было за Returnal. Я гуляў Returnal, ну, вельмі шыкоўная гульня, дагэтуль мяне іншы раз магу зайсці пагуляць. Гуляў з кантролера, а там ж трэба страляць. Я гуляў. Ну, ўсё ж такі, гэта ж PS5 эксклюзіў быў тады. Думаю, ну, яна ж, ну, пад кантролер ўсё тут заточана, ўсё павінна быць на 200%, ўсё быць кайфова. Я бегаў. Я цяжка. Чаму так цяжка? Не разумеў, чаму такая гульня складаная. А потым я перасеў на клаву, і гульня цалкам змянілася. То бок яна адразу пераўтварыла, хутчэй зрабілася, ўсё адразу экшн драйвовы, такі ураганны. Ну, карацей, ўсё ж такі іншы раз трэба разумець, што не трэба абавязкова у штосьці адно, ведаеш, так, упірацца. Тыпу, калі я на кантролеры гуляю, то я ўсё, я магу гуляць толькі на кантроль. Не, у цябе ёсць две прылады, і ты можаш імі спакойна карыстацца для таго, каб табе было зручна, а не так, што ты прынцыпова садзішся, як дурань, сядзіш і сябе яшчэ і пакутуеш. Навошта? І экспірыенс можа быць зусім іншы, канешне. А што ты зрабіў, што пачалося нешта? Ну, павінна ўжо пачацца хвіліну на хвіліну, там заставалася 1 хвіліна да там табе, дарэчы, на 14 дзён могуць геймпад з тэставую версію. Так я ўжо не магу яго скарыстаць. Таму што ў цябе была асноўная, так? Была, хутчэй за ўсё. Ну, трэба паглядзець зараз на форумах, што пішуць, як увогуле зараз купляюць, набываюць тыя гульні, таму што я ўжо даўно нічога не набываў. Там сітуацыя, хутчэй за ўсё, магла змяніцца з тым самым, з набыццём гульняў. Адкрыйце фортку, дзед пачаў. Прабачце за маю духату. Мяне іншы раз сапраўды як дзеда нясе. Ну, таму што вось жонка, калі б у мяне была геймерам, я бы ўсё гэта ёй выгаворваў. А так, я гэта ўсё... Так, я гэта... Збіраецца, а потым я на каго-нибудь вываліваю. Так, чамусь у мяне яшчэ не пачалася. Чаго яна так гучна? Ну, у мяне таксама чуць вушы не заклала.
Так, я поменял гук. Переключил на канфу. Угу. Включайте конфу. Стартуем. Я сказал, стартуем. Так, може зараз крыху ще поспею Ці мне настроить. падаецца, ці ў мяне камера нібыта замылена, не? Ну, зараз ужо тебя не будзе бачна, і мы будзем тут толькі У голасам. сэнсе. Я навошта мыўся? Так, 10 секунд. І зараз пачнецца. Адразу спадзяюся, што з якогось хіта крутога, такі зараз ID Software, New Order, працяг, пагналі. Ці новы Doom. О, гэта было бы цікава. Так, ты, дарэчы, слухай, яны ж на англійскай будуць. Ты, можа, што нам будзеш у 3 словах гаварыць? Ну, паспрабую, Як? канешне, калі тут будзе штось карыснае. Ну, казацца. так ажно не бярыся, што ж, ажно, каб пацець і перакладаць. Угу. Так, это што, ўжо нешта паказваюць? Playground Games. Дарэчы, вось вам і Fable, калі я не памыляюся. Ну, пэўна, так. Так. We've all seen them, haven't we? Swanning about the place with their disproportionately high cheekbones and Дарэчы, гэты актор, калі хто глядзеў камп'ютаршчыкі, IT Crowd, то мне здаецца, ён адтуль. they like to rough up bandits. То, што don't Ну, зараз я такого не размаўляе. глядзеў. they? Living it up with the common folk every single night. Ну, гэта, пэўна, Fable. On a day-to-day basis, I'd say the true heroes meet Здаецца, someone гэта who's ён. breaking new ground with fruit, with veg on the Голас agricultural side of things. дакладна. Ёлкі-палкі, вось гэта, я разумею, ураджай. Ну, That's what they are. мяне жонка бы паўрукі за такі аддала. See, I'm not Твоёй. here- Маёй. I'm here to conquer the vegetable, not a euphemism. Let's face it, the age of heroes is over. This is the age of innovation. This, if you will, is the age of death. Пішуць, каб крыху гучней зрабіў. Зараз, хвіліночку. Чомусь у мяне былі арабскія субтытры падключаны. О, This is боже мой. awkward. Yeah. Так, чекайце. Зараз пагляду. Зараз будзе вам гук. Чакайце. Падказваюць, што так, гэта Рычард Айпоаді. Это, пэўна, маецца на ўвазе акцёр. Мгм. Слухай, выглядае супер шыкоўна. Тое, што вы зараз На побачылі. геймпас. Ну, зразумела, мяне яго ўжо няма, тут можете выпускаць. Таму што Віталя яго няма, таму можна спакойна. Так. Ну, слухай, незвычайна. Мгм. Прикольно. Дык што, яны тут будуць адзін за адным трэйлеры ісці? Так, тут табе не будзе перапынкаў, амаль што не будзе. Ну, я думаў, тут будзе які-небудзь хрен з гары будзе... Не, ну можа выйдзе, небудзь. кажа колькі словаў. Выбачацца будуць за Redfall. Так, галоўнае, каб нам яшчэ якія страйкі не прыляцелі за такія спевы. Так? Так, чуваць сабе. Выбачаюся, ось чаму я О, і не хацеў стрыміць. ну, як ёсць. Зато мы праверылі, што яно адвальваецца і можна вярнуцца. Усім зноў вітаем, глядзіце, гэта ў нас ужо зорныя войны нейкія пайшлі. Гэта нейкі... Finally be free. Гэта, як я разумею, нейкі нас новы сеттынг. I'm here to offer you a way out, okay? Get off my ship, Jalen. Give me a chance. Ну, у сэнсе сеттинг. Я у сэнсе, што новая гэтая самая, новая гераіня нейкая. But if you pull this off, Я спачатку падумаў, што мяне блокнулі. Таму што так рэзка ўсё прыпынілася. Можа, тут падумаў, можа, мне на Ютубе выпісалі гэты блок. Star Wars
Outlaws. Поза законом. Так, я правильно переклав? Так, зараз я ще падключуся куды-нибудь вось сюды у гэты момант. Так, выбачайце, хлопцы, усе, хто нас глядзеў, у нас адбылася вялікая тэхнічная Во. накладка. О, South of Midnight. Тая гульня про мужика, які співав. Wow. Fable, South of Midnight, Star Wars Outlaws. Welcome to our first ever double feature. The Xbox Game Showcase, followed by a deep dive into one of the most important Ну так. RPGs ever made. Starfield. Кажуць, што... Ого. Gaming is the most powerful of all entertainment. Ну, карацей, нам паказалі першыя 3 гульні перад тым, як паказаць самую моцную з таго, тыпу, навошта ўсе сюды прыйшлі перад Старфілдам. Ну і гэта жанчына расказвае, як клёва быць у камандзе Xbox, таму што мы можам кожны год дэманстраваць вам клёвыя трэйлеры, гульняў, якія хутчэй за ўсё выйдуць у наступныя 5 гадоў, а можа і не выйдуць, а калі выйдуць, то апынуцца якім-небудзь Redfall'ом, нешта вось такое. А яшчэ вы можете насіць такія джинсавыя курткі, як у мяне. We made this show for you. Так, прывітанне ўсім і хлопцам і дзяўчатам. Здаецца, мы вярнуліся, і нават на Ютубе трансляцыя не палегла. Як я Не, памятаю. ідзе трансляцыя. У мяне ідзе другім вакном, і там усё ідзе. Там яна спынілася, а потым, калі ты падлучыўся, яна проста пачала, працягвацца. Мгм. All of the team at Xbox, thank you. Ну, падзякавалі ўсім, добра, што не выбачаліся на каленях за Redfall, Слухай, хаця хутчэй за ўсё яшчэ змогуць. Так, цікавая заўвага. 3 трэйлеры, і ва ўсіх 3 галоўныя гераіні жанчыны. А? Гэта, сапраўды, я нават і не заўважыў гэтага. ну, добра. Ну, зато вон колькі было таксама мужчын у гэтых трэйлерах. О, Там я пра галоўную гераіню змоў. другая частка гэтага... А не, чакай, гэта не оно. Гэта ўжо, пэўна, нейкі зноў гэты самы роуглайк, я ж нешта мне падаецца, нейкі. Па стылістыцы мне спачатку падалося, так, это ўсё ж такі ён. Як ён? Это... Уцёкі ад Аіда. Як і назавецца, я забыўся. Я зразумею. Я не згадаю дакладна назву, але я разумею, пра што ты гаворыш. Ну, прынамсі, нешта падобнае на яго, але я гляджу некаторыя моманты незвычайныя. А, тут глядзі, ў 4 можна гуляць. Ну, гэта дакладна, хутчэй за ўсё, не, 33 Так, Хейдес нам тут нагадваюць. 33 гульца адначасова коопе. Ты бачыў? Не, вы ўпэўнены, што гэта Хейдес другі? Не, гэта нейкая... Дзіч. 33 чалавекі, ну туды прыкінь, як 33 это... вы што, падурэлі, што ли? Ну, дакладна. Падобна крыху там у некаторых момантах, але па факту гэта нейкая дзірка адтуліна. Immortals, халера. 33 Immortals. Так. 33 багатыра нейкія атрымаліся. Бессмяротныя. Па стылю Цікава. так, сапраўды было падобна. Ну, слухай, калі гэта Хейдес у каопе, то чаму б і не? Па ідэй. Чарговы. А ты гуляў у іх увогуле? Не. Я заўсёды глядзеў стрымы, так весела, цікава, але самому згуляць звычайна не было такой магчымасці. Гэта ж атрымліваецца як бы сімуляцыя грабяжу, так? Рабавання банку. Так. Ну, прикольна, што неяк гэта даволі такі папулярны жанр становіцца, таму што ж нам тады і на PlayStation Showcase, здаецца, адну з першых гульняў, якую паказалі, гэта была таксама пра рабаванне банку. Але там сеттынг крыху такі футурыстычны быў. А тут больш пад сучаснасць усё заточанае.
Ну так, это уже, конечно, для аматараў канкрэтна. І дарэчы, нешта мне гэта нагадвае больш пад тым, што я бачу нейкі гэты дакладней па імпакту ад страляніны падобна да гэтага Rainbow Six, які там з апошніх. Ну, я нейкі я таксама ў Rainbow Six не гуляў, але ведаеш. Не, я гуляў, але ну, менавіта той, который онлайн, що там 21 верасня. Ну, добре. Ну, таксама геймпас, калі ласка, была б у цябе магчымасць паглядзець, што за гульня. Не, гэта самае, не О, цісці. World Premiere, давай. Атлус. Атлус, Persona 3, ну, зразумела. Тое, што ўжо, на жаль, злілі. А гэта, ты казаў, JRPG, так? Я вось, мне заўсёды, калі я гляджу трэйлеры, насамрэч, такого кшталту гульняў, яны мне падабаюцца. Я хачу ў іх гуляць, але калі я пачынаю гуляць, нешта становіцца складана. Я толькі фіналку неяк змог збольшага, яна ў мяне патрапіла. Але вось у 5-ю персону я пачынаў некалькі разоў, прытым і на PlayStation гуляць, і на ПК, і нават на Xbox яна таксама, здаецца, была, ці не, можа памыляюся наконт Xbox, але неяк мне цяжка яны ўсе даюцца, гэтыя і персоны, і што там, Dragon Quest, здаецца. Dragon's Dogma, не? Не-не-не, Dragon Quest там, здаецца, яны так лічуцца. Таксама вядомая серыя JRPG-шак, Xbox Game Studios. Ну, нешта ўжо эксклюзіўнае, пагналі. А мы ўжо нешта нарабілі. Так. О! Obsidian? А што ён такое робіць? Не. Я убачыў мушкет, я толькі першую секунду хацеў сказаць, можа, які Elder Scrolls з пушкамі. Ну, а тут такая пуш. Ну, Assassin's Creed. Ну, гэта нешта новае, у тым сэнсе, што не працяг, пэўна, чагосьці старога, я думаю. Яшчэ, ну, Skyrim нейкі. Типу новая айпіха. Так Obsidian не робяць жа Skyrim. Не, я ведаю, што не робяць. Я просто такі. Ну, мало ці што там у іх адбываецца. Ну, прынамсі тое, што мы бачым, яно нагадвае Elder Scrolls. Ну, я ж там і сказаў, што яно нейкі ж Forge. Ау, скелетоны нейкія. Destiny. Я казаў, што аднойчы у кого-ці адваліцца сракава, калі ў трэйлеры не будзе слова Destiny. Так, у чаце там кажуць, што гэта хутчэй за ўсё Evolved, ну. Evolved. Ну, вось і паказалі. Ну, 24-й год. Быў больш загадкавы, калі яго ўпершыню паказвалі, але... Ну, слухай, опять 24-й год. Шосьці тут усё нам туды падалей запіхваюць. Starfield. У гэтым годзе гуляйце толькі ў Starfield. Всё астатняе будзе... Так, а всё астатняе будзеце гуляць у наступным. О, Rare. Ну, што супер. Это што, это... А, не, гэта не гэта. А, это ж это... Бандюки, злодеи, пираты. Sea of Thieves. Не. Ну, так, Monkey Island. это яно просто некий додаток. И прикольно, что яно дагэтуль жыве.
So tell me, which ship is right for you? A big ship, a luxury ship, a ship with just a splash Ти, of до речі, у Monkey Island гуляв? Monkey Island? Що таке Monkey Island? Ну, старожитний квест. Там шмат часток. Не. На- Ніяк я зусім не по квестах. Ну, Monkey Island, це гэта бачу іх якби супольная, пэўна, ну, аб'ядноўваюцца два сеттинга. Sea of Thieves, як я зразумеў, і Monkey Islands, гэта, ну, такая старажытная, не старажытная, старая серія квестаў пра прыгоды, таксама ў гэтых сеттингах пірацкія. Такія ж алдовыя. Так што бачу, яны... Так, гэта дакладна Прикольно. персонажы. Такі, як гэта называецца? Кроссовер. Мультисусвет, кроссовер, так. Things may be very different. Гэта быў цудоўны год, падказваюць, для Xbox, але гульні выйдуць у наступным. Я гэта чую ўжо 3 гады, здаецца. Ну, вось, ну, калаба падказваюць, да. Топовы квест, да, дарэчы, я згодны. Я гуляў там у 3D-шныя нейкія там старыя, ой, мне вельмі падабаўся. О, World Premiere, давай, ляпі. Зноў Xbox. Конкретно. Асоба. Flight Simulator. Ну, гэта не для мяне. Ну, у сэнсе, я не ведаю, калі я во што апошняе гуляў. Ты гуляў у гуля які-небудзь сімулятор? Ну, Flight Simulator гуляў, который выходзіў тут, калі ў мінулым годзе ці паза мінулым. Гэта он так і называецца, так? Microsoft Flight Simulator, ну. Ну, я так разумею, гэта нейкі дадаўтак зноў жа да... Ну, магчыма. Да таго, так, што існуе. Так, там... Ну, тут я... Ну, бачиш, пишуць хелікоптер. Ну, типу, новае, пэўна, гэтае дадаюць. Так, дарэчы, гледачы, здаем падабайкі. Я гляджу за кожным. Аплачваем прагляд. Тут, слухай, некае ўзаемадзеянне, так разумею, Mountain Rescue. То бок яны больш жывой зробяць паверхню, што не толькі можна лётаць і углядацца на яе, а яшчэ і нейкія нават місіі там браць. Ну, я думаю, што так, гэта тыпу пайсці па шляху, як ён, SnowRunner, Mudrunner, чуў? Там, дзе трэба на грузавіках ездзіць, там ты проста даюць той грузавік, там 100% фізіка, там по бруду рознаму ездзіш, там по гразі, лес возіш. Я ведаю, ну, я гуляў. Ну, і там вось якраз цікавасць, што там задачы ёсць, місіі. Ну, як слушна заўважыў Яўген у гэтым самым чаце, што музыка тут нібыта, я не ведаю, што тут адбываецца па відэаэкране, але тут такія краявіды, відаць, спакойныя. А тут просто Flight Simulator, всё. 24-й зноўку ж. Ну так, ну 24-й, дзякуй. Мы, можа, што пераблыталі, можа, у нас не 23-й год на двары. Нешта не тое. In-game footage. Гэта тыпу не CGI, так? Гэта тыпу на гульнявым рухавіку. Зноўку ж на сімулятор нешта. Некая будучыня, што некі нов... это да дзюны, хутчэй за ўсё. Так, это ж з дзюны ты стрыказёл. Некая таксама кросовер калабарацыя з дзюнай. Хто хоча эмулятор бомжа? Хочаш эмулятор? Я магу сімулятор алкаголіка прапанаваць. Ёсць, эмулятор бомжа, дарэчы, ёсць. Сімулятор. Не эмулятор, конечно, сімулятор. Ён даволі вясёлы. Табе там, наколькі я памятаю, трэба было хадзіць гэтыя бутэлькі сабіраць. Ну, яна, пэўна, не самая якасная была. Глядзіцца, правда. Ну, я і дакладна рабіла не Microsoft. Ну, конечно. Табе што, Microsoft занеслі нешта? О, здоров. Hi, Melina here, speaking to you from our performance capture stage at Hellblade. Ninja Theory, where we have just wrapped our shoots for Senua Saga Ninja Theory, Hellblade 2. так, що там? When we first Я showed вже gameplay так for шмат Hellblade часов 2, показували, it wasn't a good sum шмат of the разів. game's cinematic and immersive action,
where Senua faced off against a gigantic troll on the Icelandic coastline. Ух ты. Today, we're taking you deeper into Senua's story, her Мне personal нема quest, чаго her сказаць unique пра perspective гэта. on the world, and the intimate journey that awaits you in Senua's saga. What you'll see today Руді is all ўмее збіраць captured by the смецце для team on перапрацоўкі. Xbox О, Series гэта X. так. Руді мастак у гэтым. Карацей, нейкі геймплей нават зараз нам пакажуць. М. Сінуем нейкі невялічкі ўрывак. Эксклюзівы ё, але яны збольшага ўсе на 2024 год. Таму аслабляем булкі. Геймпас можна не купляць бліжэйшы год. Чаму яны гавораць толькі ў левае вуха? А тут фішка такая. Там же ж бінауральны нейкі гук быў у першай частцы. І таму яна табе ва ўсе вушы будзе па чарзе. І гэта таму зараз справа жанчына, гэта якая паказвае для... Ты бачыш? Што менавіта? Справа жанчына, якая для глухіх. Не, у мяне няма такого У нічого. мяне ёсць на экране на вялікім. Можа, ты глухі? Як яны пра гэта даведаліся, чаму гэта жанчына мне нешта паказвае. Не, ну у мяне просто на вялікім экране, у мяне зараз экран паменшыўся, типу трэйлер ідзе злева, а справа з'явілася жанчына, яна мне паказвае, пра што ідзе гаворка. Дзіўна, я табе скінуў спасылку. Нормально, чаму у нас два Я, можа, зайшоў у якую... Слухай, сапраўды, я, можа, не тую гляжу. Іх жа тут дзве. Ой, як будзе крута, дарэчы. О, все. Я думаю, з гукам яны ў гэтай частцы папрацуюць яшчэ моцней, значнейшы можна будзе менавіта трэба будзе ноччу гуляць у цемры у выдатных навушніках. А гэта нейкая геймплейная асаблівасць? Гук? Тут? Ці гэта просто так? Ну, яна ж нібыта там у мінулай частцы у свет мёртвых як там. І там шэптам увесь час нехта на вуха нешта нашэптавае, так? Так, ты не гуляў у першую частку? Не. Ну, ось раю, калі будзе час, паспрабуй. Ну, выглядае псіхічна, то бок мне падабаецца. Я спадзяюся, што яна ў гэтым годзе выйдзе. Не. Ты што-небудзь пра 24 год чуў? Сёння не адзін раз. Ну вось. Прыходзьце адразу туды. Як заўважаюць у чаце, это эмулятор шизофрэніі. Ну, відавочна, што ёй нейкія лекі трэба прымаць. А ў чым там сюжэтная першая частка была, ты памятаеш? Яна за хлопцам сваім выпраўляецца ў свет мёртвых. Гэта, можа, нешта падобнае на гэтага, памятаеш, кіно з старое... Боже, як актёр это зваць? Робі Уильямс? Там, дзе ён за жонкай за сваей. Чекай. I will not let them down. She is ready. They know. Go. Кайфушки. Я не ведаю англійської, тому я пропустив усё. Не, там я просто... Ну, бляха, 24-й год. Ну, що ж ти вже будеш робити? Падказваюць, што яны яшчэ і працавалі шизафрэнікамі, каб зразумець, што яны чуюць. Вось так. О, май, гэта... Не, ты шо? Гэта як його... Не, это... Зараз я тобі скажу, як він називається. Якудза... Так. Like a Dragon...
Што тут? Я Якая па другая твары частка, я можа? зразумеў. Алло. Дзе трусы? Сімс. Хто там піша Сімс, вы што? Я, дарэчы, у першыя секунды падумаў, што гэта нейкі сімулятор типа Sims ці там SimCity ці нешта такое. Я падумаў, што гэта можа Dead Island які ці GTA 6. Якудза. Якудза. Оу май. Тыпу ён у Амерыку нікуды патрапіў. А там у арыгінале гульні ён у Японіі у нашы часы ці Так, здаецца, у нашы. Не, ну там шмат якудзаў ёсць з розных гэтых часоў, да, там ёсць з 80-х. Like a Dragon, наколькі я памятаю, яна ў наш час адбываецца. Ну да, ты такі ходзіш пару хвілін і не заўважаеш, што ты без трусоў, конечно. З табой такого ніколі не было? Ну так. Infinite Wells. Like a Dragon. Ой, опять зноўку 24-й год. Што ж ты будзеш рабіць? Я для спакойства сваёй душы не буду чакаць гэту гульню. О! О, ля-ля. Ну-ка. Гэта ж... ну не, гэта некі дадатак да Fallout 76, хутчэй за ўсё. Ну так, я ўжо бачу па мультику, што гэта да 76. Ну так, калі б гэта было нешта больш буйное для Fallout, яго бы так не паказвалі. Так, чакай, мне здаецца... А ты пачынаў у 76-й гуляць? Так, я бегаў нешта там, рабіў нават. Я на старце то ў яго пачынаў гуляць. Мне цікава, што яны там па выніку яго неяк давялі да розуму ці не давялі. Там, я глядзеў, што там зусім нейкая бяда была тэхнічная. З 76-м, з балансам, з багамі. Нешта там каравул быў цалкам. Трэба паспрабаваць даць другі шанец этой гульні. Ну, ці просто паглядзець, што там адбываецца, каб зразумець, як это ўсё гуляецца зараз. Некі такі, ведаеш, невядомы свет. Я пра 76-й чую толькі раз на год, хутчэй за ўсё. Ну так. Калі ў іх там ці распродаж, ці нейкі скандал здарыцца. Ну так, зараз кажуць лепш, нашмат лепш. Гэта я згодны. Што там, шмат чаго выправілі? Так што пакуль што так, не вельмі. Я кажуць, Fallout, да не той. А во, калі ласачка, Віталь. Game Pass. Засранцы. Каб вас скачкі затапталі за такое. Coming soon. Яшчэ, видиш, і даты нейкай няма. World Premiere адбываецца. Рамейкі першы і другой час. Ну, слухай. Так. Я б у ремастер нават пагуляў. Больш якасны. Такі, больш, каб абсучасілі яго. Хаця, дарэчы, мне здаецца, у першы і другі Fallout яшчэ можна гуляць... Ну, калі ты дзед, і ты памятаеш геймінг нулявых, то нават і зараз можна... Ну, калі ты гуляў, зараз можна гуляць. Калі ты не гуляў, ну, могуць быць пытанні. Што гэта? Нешта ад капкомаў. Нема чаго сказаць. Сам не ведаю, што гэта. Файтинг? Не, чаму? Падобна. Не? А, не. Ну, нешта незразумелае пакуль. Што... Пакрокавае нешта можа быць, таму што месца зусім мала паказваюць.
Трэці Ніо. Адказы- ну, До я речі, не- не падобнае на Ніо. Дакладна, нешта хутчэй за ўсё пакрокавае, дарэчы. Можа ты Ну, тому що занадто мало Pass of the Goddess nicht. Не, Dance нешта fighting. вельмі магчыма это не ведаю, нешта японскае што на Так, японскай так, не так, так. зразумела. Нешта на ўсходняй, давайте. Гэта не для нас. Дэнс файтинг нормально. Цікавая здагадка. Дэнс Такі- файтинг. О, Пока. Я пойшов у туалет, скажу, пакуль. Що то, Форза нейкая? Я не ведаю, нейкія гоночки чарговыя. Додаток до Форзы може бути это Forza Motorsport. Не? Мгм. competitive spirit to a whole new level with its thunderous V8 and hybrid power. The legendary Corvette has been a celebrated champion for decades. The all-new Chevrolet Corvette E-Ray continues that tradition. General Motors is proud to usher in a new А era of што апошні, які ти competition гуляв with the innovators behind the симулятор? new Гоночек. Forza Motorsport. Гоночек? Я гоночек симулятор не гуляю. Ну, просто гоночки які-небудь. НФС, это ж не симулятор гоночек. Не. Ну і Forza звичайна, которая Horizon, она так само не симулятор. Мгм. Некий несапраўдны Кадиллак, калеку он стоит. Японец сапраўдны, а Кадиллак не сапраўдны. Азіят. Ну, Я не да ведаю. чаго прагрэс дайшоў. Forza Motorsport. Ну, I know you're ready. You've got this. кальцавыя гонкі мне не асабліва не так цікава. Я ў свой час у гэту Формулу 1 гуляў, якія там выходзілі рэгулярна амаль што кожны год. Але з часам яна таксама так прыядаецца. Forza Motorsport аўдыторыя ёсць, у Forza Horizon шмат гулялі, яна даволі такі папулярная. У мяне былі такія вялікія праблемы ў гэтай апошняй на старце, менавіта з мультыплеерам. Спадзяюся, што у Motorsport такога не будзе і ўсё будзе у Xbox у гэтым плане гладка. That was your best lap yet. Ну, нам тут падказваюць, што Motorsport больш хардкорны. Да, а Horizon больш аркадны. Ну, мне такія аркады больш падабаюцца. Тут сапраўды Ну, трэба пэўна, там папацець. яны падзяляюцца, што тое, што хардкорнае, гэта сімулятар, то бок, як у рэальнасці, а аркаднае, ну, Horizon проста як гоначкі. Ну, вось, 23-й год. 10 Вау. кастрычніка. Ну, гэтага я не чакаў. Таму неяк так сабе. О, ну гэта для онлайн, я думаю, штосьці беседка ўжо выкатвае. Тих. Ну гэта так, для Elder Scrolls Online нейкі таксама дадатак. Пашлі адныя дадаткі. Ну там быў Skyrim, Oblivion показывалі. Там Рель, ці як ён там. Ты, дарэчы, гуляў, не? Онлайн Онлайн? менавіта? Не, не гуляў. Мне здаецца, там же ж платна, не? Трэба заплаціць, каб так. гуляць. Не, я не такі. Фу, заплатить и гулять, да не дай бог. Кто я вам такі? Ну слухай, каб пачаць гуляць у онлайн, я так зразумеў, мне Не, трэба. гэта табе павінна быць 20 гадоў, мне падаецца, ці 18-16, каб гуляць у онлайн. Ой, а он ведаю людзі, якія у Вовку гуляюць у класіку. Дагэтуль? Дагэтуль, ну, яны ўжо такія людзі з сем'ямі, мякка кажучы. Ну тут же справа час, дзе яго знайсці на гэта ўсё. Зразумела. Ну так, як заўважае Женя тут. Сапраўды, гэта шоу-кейс пакуль што цікавей, чым тое, што было на Summer Game Fest. Там я яго пераглядаў, дарэчы, вельмі такая маркотная была прэзентацыя. Так, калі у нас была яна, пачакай? Чацвер? Summer Game.
Коли ми так, записували. Так, так. В геймпасе ён ёсць, але ж у мяне ўжо і геймпасу няма. Так што не. Можем табе скинуцца. Правда, табе яшчэ VPN, мне падаецца, трэба знайсці будзе. Думаеш? Блізы. Overwatch. Overwatch. Яны так, дарэчы, ой, боже мой, як сорамна на гэта ўсё глядзець. Выпускалі другі Overwatch, там рэкламавалі свае гэтыя PvE, сторі-моды, а зараз жа яны... Мы гэта не Казалі, што не абмяркоўвалі ў будуць відзікі, рабіць. ну, што нічога не будзе. Ну, там нейкія выпусціць невялічкія сюжэтныя, як-то, Ну, менавіта мне пад нейкія падабаецца, падзеі. слухай, норм тэма, ты спачатку ўсё абяцаеш, людзі набываюць гульню, а ты потым такі, ну, мы, карацей, У перадумалі нас не ўсё рабіць. атрымалася, прабачце, Нас ну. не атрымалася, все, давайте. Гуляйце, што ёсць. Кайф. Гучыць як бізнес-план. Лусіо. Я за Лусіо ў свой час шмат нагуляў і за Зеньяту. Топ-персы. Ну, па персах нічога не скажу, таму што я зусім не ніяк. Я толькі адзін раз бачыў, як багемка стрыміла ў твічы і гуляла. Я паглядзеў, ну, арена-шутер, ну, добра. Не, ну клёвая. Ну, прынамсі, Ну, была магчыма, з 2016 по 18. І ў яе, дарэчы, былі шансы стаць больш папулярнай неяк у нашым рэгіёне, але яны ў свой час вырашылі, што кіберспорт яны нават не будуць не будуць яго рабіць па прыкладу той жа кантры ці доты, калі там нейкія староннія канторы могуць ладзіць свае турніры. Яны ўсё ўзялі пад свой поўны кантроль, там зладзілі нейкую лігу у прасунутых краінах першага свету. Ну, у нас, прынамсі, там усё і заглохла. У нас жа была даволі такая перспектыўная каманда па Overwatchu. Я зараз ужо забыўся, як яна назавецца. Беларуская, так? Так. Там Сайфер гуляў, там гэты Анак гуляў, такія знаныя людзі, якія яшчэ ў Quake, Сайфер, прынамсі, ў Quake. Вялікі чэмпіён беларускі. Нічого сабе. Во, я нават і не ведаў. Зноў Атлус. Ясна, зразумела. Зноў анімешчына нейкая пашла. Это Persona 5, але что это? Это не Persona 5. Ну, Persona. Это Persona просто іншая? Ну. Persona 5 нешта. Не ведаю, што. Я... Іх вельмі шмат, я ўжо забыл это ўсё. Tactics, можа, які-небудзь. Я так и не зразумеў, а што па выніку Overwatch нам показалі? Што яны там рэкламавалі? Героі, пэўна, новыя там. Не, там не показалі герояў. Імёны нейкія. Не, там яшчэ ў самым фінале там показывалі. Так? Там герой, герой, там імя, там такое-сякое. Ну, калі паказваюць гульні, якія вам не падабаюцца, гэта ж вы ж самі разумееце. Ёсць жа іншыя геймеры. Persona 5 тактика, вось што. У гэтым годзе выйдзе. Так будзе. Тактыку я, можа, нават і згуляў. Чаму б і не? Калі там цікавосткі якія. Ты мне адкрываешся з новых, канечне, бакоў. Так, бесіну. Тактычнае анімэчу. Бесідка валіць. Шо, гало? Не, это ж не гало. Не. Ну, они ж не будут зараз Starfield показывать, не? Не, ну это ж не Starfield. Это Starfield? Ну, подобно на то, что это Starfield. Ну, ён падобны, што ён. Так просто Starfield без падрыхтоўкі. А тебе трэба падрыхтавацца, ты ўжо памыўся дастаткова. Згодны. Я просто думаў, ну, там усе збяруцца, ну, добра. Гэта Starfield.
зраблю крыху грамчэй. We're Каб all усе here because we're адчулі committed to the асалоду. biggest question of all. What's out there? Што там? Што там? Там Ляціць. планеты хутчэй за ўсё будуць згенераваныя тымі, А штучным інтэлектам? неяк яны там называюцца, гэта як You're No part Man's of Sky. Constellation now. Угу. Рандомайзером? Part of our family. Мгм. Ой, нешта я адчуваю, што гэта гульня, у якую я гуляць не буду. We do not Ты fully што, Ну, здурэў? не, у тым сэнсе, што ну гэта пра тое, што мы гаварылі, яна бясконцая будзе, пэўна. А, ну так усё, хопіць табе да старасці. Просто ператвараеш канал Руді пра Старфілд і ўсё, і 300 там відосаў пра яго піліш і ўсё. These artifacts Так, could калі be вы прыхацелі everything паглядзець we've been Старфілд і looking ўсё, for. так, можаце Another даглядзець і great ліваць. secret the universe is asking us to unravel. Карацей, нейкі, як я разумею, Human settlements throughout the galaxy could be at risk. нейкі супер артефакт нам трэба будзе шукаць, велічайшае, што Мгм. рабілася ў гісторыі галактыкі. We are not stopping. Мне, дарэчы, неяк не хапае крыху больш такіх We'll change Маштабу? humanity. Ці што? сюжэтаў больш прызямлённых ці што. Мгм. Гэта таму, дзе што табе не ты трэба ўжо- ратаваць ты- галактыку. Гэта таму, што ты дзед. Ёсць такое. Сур'ёзна, калі табе 20, табе хочацца ўсе гэтыя праратаваць свет, касмічныя там памеры ўсяго, а потым цябе пачынаюць турбаваць больш прызямлёныя і простыя рэчы. 6 верасня 23 года. Ну, Мгм. прикольна. Добра, калі яны гэту дату больш не пасунуць ні разу. Калі ў іх сапраўды Калі- ўсё гатова і не атрымаецца, як часта гэта бывае ў апошнія разы з вялікімі рэлізамі, што потым у твітары будуць публікаваць это выбачальнае пісьмо. I'm sorry. Так, што, там было написано прэм'ер, так? Цікава, паказалі трэйлер пасярод гэтага. Ну, Здаецца, дайрэкт у них там запланаваны быў. Не ну зразумеў. неяк дзіўна неяк. Я ж пра тое табе і казаў, сказаў, што без падрыхтоўкі, ты яшчэ пасмяяўся з мяне. Яны ж павінны былі неяк ну, адзначыць, што гэта вось галоўнае. Так неяк пачалася, неяк так пасярод усяго і скончылася, і ўсё. Гэта што? Зельда на максімалках? Нарэшце, на камплюктарах будзе Зельда. Хай пасунуць, абы не было як з Рэдфолам. Там з Рэдфолам больш сістэмная, канешне, праблема была, чым проста тэхнічная якасць. Don't not. Это тыя Don't not, якія рабілі... як ён называецца? Ну, ты задачу задаеш. Гульняфільмы, не? Гэтага... Бляха-муха. Ну, зусім ужо стары стаў, не магу успомніць. Да, гэта норм тэма. Don't not. Так, французская прыватная кампанія распрацоўшчык камп'ютарных гульняў. Дэбютны праект студіі Remember Me. Што у них яшчэ ёсць? Life is Strange. Пра робота яны рабілі ці не? Я памыляюся так. Пра гэтых роботаў. Life is Strange яны рабілі. Tell Me Why, Twin Mirror, Всё. Vanishers. Это значыць, я памылюся. Ну, Life is Strange была добрая, цікавая. Гэту я пакуль што не зразумеў, просто нешта хлопец некуды паўзе па скале наверх. Там у іх былі больш такія сюжэтныя гаварыльні. Ника, Мура. Гэта нешта дзіўнае, незразумела. Нафтаздабывальная вышка.
Так, это некий хоррор. Ну, это уже твоя тема. Ну, подобно. Ну, прикольно. Типа выживать? Вау. Нешта так Ну, вельмі глубоко занурыліся глыбока. мгм. Ранні 2024. Хто робіць Chinese Room? Я такой канторы не ведаю, слухай. Прошу, не бачу. Китайский покой. Ну, я так разумею, зараз нами тут накидаюць всякай нейкай індюшаціны незразумелай. Мгм. Павінны скончыць чымсьці вялікім, хаця ўжо Starfield показалі, Fable на самом пачатку, Evout показалі, што яны яшчэ могуць прадэманстраваць такога. Такую вялікую кропку паставіць, каб... О, я спадзяюся, што гэта будзе ад id Software ці гэтых... Карацей, працяг Wolfensteina. Успеў час. Ну, конечно. Чакай. Ну, там нагадваюць у каментах, што Chinese Room Амнезію рабіла другую? Амнезію, ну. Ну, бачиш, знову взялися за пуділки. Ну, 24-й. може бути. Зноў. Нейкая індюшаціна ў 24-м. Чакайце, глядзіце, гуляем за дзяўчыну ў А яскравым во, сусвеце. Hi. О, Кіану, кап тебе. To be returning as Johnny Silverhand in the upcoming expansion for Cyberpunk 2077, Phantom Liberty. This new adventure reunites Johnny and V on a dangerous spy mission and introduces Idris Elba as secret agent До речі, Solomon там писали Reed. про на Hi-Fi It's really Rush, amazing апошня to share була the screen подобна with you, згодна. Idris. It's cool to be a part of this game with you, man. As a player, you'll get to visit Dogtown. короче, кажа, што будзе Эльба і Ідрис Эльба і невядомы раней кусок кавалачак Найт Сіці, Догтаун. Адрес Эльба? Вялікі экспаншн. Карацей, там будзе шмат чаго рабіць у гэтым Phantom Liberty. Так новы район нейкі? Ну, типу того. And I really can't wait for you to play it on Xbox Series X and S. But enough talking. Кіану, ти вже постарел, конечно. Ён добра выглядае, слухай, ты шо? To give you and introduce the official trailer for Phantom Liberty. Ну, і кажа, глядзіце, калі ласка, трейлер Phantom Liberty. Паглядзеў камеру. Ну, давай. Побег за своими грошима. Ты уже... Ну, не, я не так кепска про його думаю. Ну, добрый дядька. Так, чекай, давай послухаем. V. My name is Songbird. I'm an NUS intelligence analyst. I know about the bomb ticket in your head. And I can save your life. What's the catch? I need you to get to Dogtown. Вижанчина. Attention all Dogtown residents. The President managed to crash her Space Force One into our humble district. Man's got 1,001 reasons to want Myers as a hostage. Sleeper agents. Time to wake them up. So NUSA's tossing us back into the fray, huh? Stay sharp. We're in the wolf's den now. Get Myers out of there. Time to evac. Чого там рагочеш? Написали, что Кіану Рівз, зато у його волоси є. Це було болюче. Так. Ой. Someone ratted us out. You know, V, treason ain't ever black and white. It's a charade, V. Wherever she goes, Ничто за анимациями. bodies drop. Just want what Songbird promised me. The cure. The situation's changed. You need to know if you're with me.
Illusion of freedom draws in the desperate. Pick your truth. Што, зусім табе это не цікава, да? Ну, я не ведаю, просто не чапляю. Ну, сам сеттинг. Все гэты андроиды, системы, антисистемщики. 23, 9, 26. О, 26 верасня. Ну, можна паспець у Старфілд набегацца да гэтага. Так, верасень, слухай, нейкі такі... Увогуле нешта і верасень, кастрычнік потым будуць цяжкія. Гэта самае, як его, Skylines, пэўна. City Skylines? Это экспеншн ці новая частка? А я ведаю. Не, гэта, пэўна, новы, пра які скідвалі гэты самы скриншоты з'яўляліся. Дарэчы, звычайны Skylines зараз ёсць у геймпасе. Я ў яго там гуляў, за што дзякую гэтаму геймпасу. А як, дарэчы... ну, ладно. Ну, вось што, а будаваць гарады я, канешне, любіў. Я дагэтуль SimCity 4 Rush Hour, гэта проста на ўсё жыццё сімулятор. Ух ты, сколько тут усяго новага. Выглядае, конечно, шикоўна. Я таких рэчаў балдзею. Трамваяў, здаецца, не было першы час. Слухай, ну тут і такі... Секс, конечно. Калі вось гэтыя ўсе там дарогі, схемы, там загружанасці, шчыльнасць потоку, вось гэта ўсё, я так это ўсё люблю. Перанакіроўваць рукі. Не памятаю, ці былі сезоны ў ванілі. Тут глядзі, нешта і зімні троху ёсць. Быў. Так, Skylines. City Skylines 2. Ну, выглядае моцна. В гэтым годзе, 24 кастрычніка. Ну, гэта просто купляю. Неверагодна. Не праз геймпас, канешне, хутчэй за ўсё, але не дрэнна. Пачакай, у цябе ж дзень народзін 24-го, не? Не, у мяне 30-го. 30-го. Не, шикоўна. Неяк дзіўна у нас. Мы шыкоўна только про City Skylines паговорылі. Што, зноўку Атлас? Што яны там усе свае анімешкі хочуць сюды перанесці? 39-я персона, што? Так. Не, такога аніме я не ведаю. Я ніякіх не ведаю. Мне ж так балюча глядзець на гэтыя інтэрфейсы у JRPG. Чаго не включаць? Ну так. Вырві вока. Нік, сапраўды. Ну шо анімэ? Орел прыйшоў. Зноў вашыя гэтыя анімэхі. Буду скардзіцца на Анібел, што надта шмат анімэ. Так. На сайце Аніме Бел занадта шмат анімэ. Орел, дзе мастацкія фільмы, я цябе пытаю. Метафор. 24 год, нейкі он скікае зуб. Фантазія нейкая. Ну, дай бог здароўя, спадзяюся, аматарам спадабаецца. О! Пайшоў World Premiere чарговы. Ты на кожны World Premiere будзеш так рэагаваць? О! Так, я на кожны буду. Я дзед, адчапіся. І зноў гейм Xbox Studio. Тебе здаецца, просто там на некалькі секунд. Баннер Сага? Хутчэй. Ад стваральнікаў Баннера Сагі. Стойкі. Першыя дзве я прайшоў з вялікім задавальненнем Баннер Сагі. Ну, я до конца не прайшоў, але, ну, я памятаю, гуляўся і такая, цікавая.
незвычайная. Ну, незвычайна. Там былі хібы, канешне, я ж чамусьці ж яе так да канца не прайшоў. Але незвычайна. Халеры тут у іх башня. Орел кажа, што робяць для нас, цэлы аддзел працуе, каб для нас, канкрэтна для нас кіно рабілі. Мала. Кааператыў. Нешта кааператыўна. А, ну, слухай, 2D. Выглядае пакуль што не як секс. Ну так, яно ніяк пакуль не выглядае. Мне не падабаецца, ведаеш, што надта вялікая дэталізацыя персанажаў, пры тым, што гэта ўсё неяк здалечы, і пры такой камеры яны ўсё неяк зліваюцца ў нейкі бруд такі незразумелы. Ну так, яны проста ўсе там пару персанажаў на ўвесь экран будуць. Тауэрборн. 24 год. Нешта незразумелае пакуль. Кааператыўная, сайт-скроллер. Хутчэй за ўсю башню сваю будзеш адстраиваць. Што-нибудь такое аддоўваць. Ну, можа быць. Так, зноў звярні ўвагу, World Premiere. Дзякуй, што ты зноў гэта робіш. Ну, дык каб не я, ніхто б вас не заўважыў. Я вежа народжаны. In Exile. Це що, аніме? А ні, якое аніме? Ні. Гэта, ну, што у нас? Як гэта? Стимпанк? Ну, вайбы, зразумела, тут адразу узгадваецца Bioshock Infinite нейкі. Так. Але зразумела, што... Ну, по гэтаму, по стылю, гэта я, калі не памыляюсь, он правильно называецца стимпанк. Ну так, ты тут не паровы панк. Малайчынка. Ну, нейкая утапічны, хутчэй за ўсё, горад, дзе тут адзін нейкі механізм выходзіць з-пад кантролю, умоўна, пачынаецца. Чат GPT, які на пару працуе. Ну, чорт ведае. Ну, гэта... Ну, чорт ведае. Яшчэ менш прывабна, чым кіберпанк. Для сябе. Ну так, ну, безумоўна. Гэта дырыжаблі, якія лётаюць, Гінденбургі мяне ніяк не натхняюць. У Infinite, здаецца, нешта такое было. Жудасны вялікі стымпанкавы робот Clockwork. Мяне напружвае, што вось я чакаю Lies of P пра Пінокія вельмі, ну, таму што Souls-like, але мяне вельмі напружвае якраз такі стылістыка вось гэта. Ну, не падабае, я так не люблю гэты час. Ну, там такое, аніматроны вось гэтыя усякія, там лялькі, роботы. Ну, давай, Філька, що там ёсць? Показалі, кажа, 11 гульняў ад студыі Xbox. Ну, типу, Playground і Games, у Fable прынесе брытанскі стыль. І першыя гульні ад Inexile, як яны сталі часткай Xbox. Ну, правильно написали, што выглядае як Dishonored. Вось я тоже так само хочу сказать, што як Dishonored. Ну, там, дзе пра стимпанкаўская. Clockwork той. Ну, карацей, зараз узгадвае ўсё, што было. Так, яны, атрымоўваецца, закончылі з Clockwork'а, што зараз перайдуць да Starfield'а. Ну, будуць паказваць нешта, распавядаць.
like Star Wars Outlaws from Ubisoft Massive in collaboration with Lucasfilm Games. 33 Immortals from Thunder Lotus. Гэта 33 Immortals, конечно, выглядаюць неяк, ну, дзіўна, мякка кажучы. Coming to Game Pass thanks to our continued partnership with Sega Atlas. Філ, мы гэта ўсё бачылі, мы не сляпыя. Вялікі табе дзякуй, што ты дакладную лічбу назваў, колькі гульняў ад каго там будзе на Xbox. Дакладна 33 Immortalsa там было. Дзякуй табе, Філ. І вы ўсё гэта вы пагуляеце ў 2024 годзе. Можа быць, але гэта не так. Можа быць, але гэта не дакладна. All gamers are welcome here at Xbox. When it comes to our consoles, we have heard your З feedback другога on боку, two бліха, fronts. цяжка яму. First, we have Ён сапраўды significantly неяк троху increased our supply за of геймінг Xbox Series быў X, радзеў, making it easier for але fans нешта to find пайшло globally. Second, зусім не так, як Пайшло. планавалася. Нешта пайшло we wanted не more так, storage ага. with Xbox Series S, and I'm excited to share we have some news there as well. Там хочуць Quake, новы Vegas. Я таксама хачу новы Wolfenstein, а яго немає. Чорны Xbox. Чорны Xbox, а да гэтага... А, Series S. 1 терабайт. Здаецца, там на 512 тая модель арыгінальная. Carbon Black. 349, 350. Это даражэй, здаецца, чым... Не, чакай. Я не памятаю, колькі каштуе арыгінальны. 350. Ну, это лічы, зараз за 350 Switch прадаецца. Зразумела, што там зусім меншая гульня, але... Зразумела, відавочна меней. Ну што, Starfield Direct. І що нам тут будуть? Геймплей показувати, може? Ну, павінны нешта расказваць увогуле, што там будзе адбывацца, якога там сузор'я мы станем часткай, каб выправіцца ў галактычны свет, каб там шукаць нейкі супер-пупер артефакт. Падказваюць 300 каштуе, звычайна. 300? Адсмакчыў праграміста. Пам! Забайцілі толькі што. Да. Колькі гэтых адлікаў будзе? Ну, тоді... Так, давайте поглядите, продать нам тот Skyrim еще раз зараз. У нас есть Starfield, вы, конечно, можете пойти... О, пошел Skyrim. And throughout all that time, we'd often talk about and dream up the space game. What if we could take that feeling of being who you want to be and exploring a new world, but set it in space, where you weren't really limited in where you could go or what you could do? And that is Starfield. Типу, Obviously, we've come a long хацелі way since зрабіць then. гульню, With дзе the ты games we've нічым built, не our будзеш technology, абмежаваны, all of us here in the studio, можаш пайсці we've ў done любы so much бок, у together, цябе там but, well, будуць we've нейкія never tried to прыгоды. make a game І like вось так this. нарадзіўся Today, Starfield. you'll get to hear from many on the team and see so much Мгм. of what we think makes our game special. So, let's jump in and take a look. Ну, глядзі, тут па яго падводцы, дык такое адчуванне, што гэта на паўгадзіны можа быць, таму што там ад розных Starfield is our каманд. first new universe in over Мгм. 25 years. But it's still Ты a до того, Bethesda што мы можем не RPG глядзець эту ўсё? through Не, and through, чаму? where you step into a new Глядзім? world and you get that feeling. Глядзі, злева Галоўная гульня кісларод. гэтага года, як я But лічу. this time, it's not just one world. Ну так. Калі яны яе не запаскудзяць, It's over 1,000 worlds. так можа быць. Тысячы There's the светаў, choice кажа. of where to go. It's Тысячы. not Ну і ours. хутчэй за ўсё гэта It's ўсё будзе yours. генерироваться Мгм. як And там, it wasn't унікальна, until як у тым now жа No Man's Sky that we had the які-небудзь. technology to create it. То бок это не ручныя будуць светы. From the rocks at your feet to the mountains in the distance, to Ой. the people and creatures that live in these worlds. Так, ад id Software That isn't нічога just a не было. backdrop.
That moon is Хз, що actually вони there роблять, звісно. orbiting the Сподіваюся, planet. що Yes, новий you can visit it too. Wolfenstein. Вже раз п'ятий We вспомнив эту війну. realistically simulate the galaxy around you. І реалістично будуть Our next симулювати generation lighting галактику model uses вокруг тебе. real-time global illumination to light the world Зараз based про on the type of технології star кажеш, там and the сонце makeup буде of the світити planet's у atmosphere. реальному часі, це ілюмінація, працювати, освітлення. We also have an all-new animation system. Зовсім нова And система of course, анімації. you can play it in third person, Можна гуляти як від третьої особи, так, хоча за все, від and you першої. can play it in first person. А що з травою? Чому вона не ворушиться під ногами? Я не зрозумів. We love exploration and rewarding it, but you do explore differently in this game, Раніше given треба було its це зробити. scale. That usually involves exploring an area Що? you've landed in. А, ти включив себе? Якость. collect Ні-ні-ні. resources. Якость підняв. Ну, слухай, ось это... Бляха, ну на що вони гэта робили? Ты майнинг настолько подобны до того, что у No Man's Sky и нават у гэтым... Не вспомню зараз, как он называется. Шутанчик пайшоў. 15 хп. А навошта вось пасярод экрана мне бачыць колькасць хп, якія я за забітага атрымаў? А, экспириенс, да? Ну, глядзі, вось просто пасярод экрана. Ну так, она ж перашкаджае нават табе цэліць і страляць. Некая дурнота. Дзіўная некая рэч, сапраўды. We do love stuff and all of the items allowing you to pick everything О, up. боже мой. You can view all Зноў that збіраць in your смецце. data menu. Потым з гэтым смеццем разбірацца паўгадзіны ў інвентары. О, Я же полностью будзе разбірацца, мадыфікавацца, перабірацца. To spacesuits, to food. We just obsess over the details and food. We obsess Ой, over боже, food. яны так... Ну, добра. When you're done exploring, you can walk back or fast travel. Каб яны to проста не your ship. перагулялі We ўсю have гэты computers that you can take with рэалізм і you. сімуляцыю. I left Яны так Fosco могуць here back in my загуляцца ship. ў сімуляцыю, што нададуць столькі дадатковых And he функцый can say левых, your name. што цябе проста Let's там head праз пару гадзін ўжо галава ўжо будзе балець ад гэтага ўсяго. Так, гэта не падобна на тое, што ты просто бярэш і ўзлетаеш. Тыпу катсцэнамі будзеш перамяшчацца па свету. Ну, У пэўна, сэнсе з магчыма, планеты. так. Так у No Man's Sky ты можаш просто ўзяць і паляцець уверх. І ты, тыпу, ўжо ўсё вылеціў у сусвет. А калі тут... Можа, я што прапусціў? Ну, дарэчы, цікавы момант. Увага, трэба звяртаць увагу на это. Ну, глядзі, нібыта... Што? Не, паказвалі, што ты шлётаць можаш. Проста што так, пытанне, ці можаш ты з планеты самой вылецець. Ці цябе проста будуць праз кат-сцэну ў космос выкідваць. Ну, нейкай дэталізацыяй яны вот зараз раскажуць, што замарочыліся над гэтымі дэталізацыямі. Ну, это Mass Effect 2, зразумела, нешта падобнае. Сапраўды падказваюць, а ты уяві, колькі тот Говард зможа яе раз прадаць. Калі ён Skyrim колькі разоў прадаў, то Starfield, мне падаецца, гэта проста бясконца. Ух ты, колькі сістэм Будзе ўжо на вазку ездзіць. This uses your ship's grav drive to fold space and jump to these systems. And you will need to upgrade your ship and skills if you want to jump to the most distant ones. Халера. Мне падаецца, што яны робяць нейкія те самыя касмічныя рэйнджеры, толькі на максімалках. Ну, пра рэйнджеры. Толькі такія нармалёвыя ўжо 3D. Ну, бачыш, ты ж не ляціш, это ён зараз граві скачок. І так, і ну, пашло так. Ну, то бок... Ну, паміж, ну, зразумеў. 40 хп табе, ой, хп, XP табе далі за тое, што ты скікнуў у новую сістэму. Ну, Skyrim ж таксама давалі экспу за адкрыццё новых лакацый. Я такое не памятаю. Ну, добра. As soon as you land,
designed in a city like New Atlantis, your eyes are guided upwards to just these boundless, vast Говорит, buildings. из-за Big City такая жаншина не маленечкая. Not just in size, but also in the amount of Подобрали, кто будет говорить про великие города. and quests. So the main focus when we're designing a city is obviously what supports the story. We try and tell as many small stories as Ну, possible. було б дивно, каб яны не ўзялі механікі з No Man's Sky. Ну, типу, яны ж таксама ж, ну, калі добрая ідэя, яны ж не будуць ровар выдумляць новыя. Карацей, тут яшчэ кажуць, што гэтыя гарады паспрабавалі насыціць нейкімі маленечкімі гісторыкамі, што там будзе нейкая сімуляцыя, нейкай сваімі справамі будуць займацца непісі, ты там можаш падслухоўваць гэта, мне здаецца, нешта з 2008-га гэта фішкі. Я гэтую гісторыю пра мы паспрабуем насыціць, каб горад жыў, сапраўды чуў яшчэ з нулявых, напэўна. З любой гульні, якую робяць, усе гавораць, што мы паспрабуем, каб там усе жылі сваімі справамі. So alien, and I'm certain one of them reached out and spoke to you. Гэта ўжо нешта сюжэтнае, пэўна, пайшло. Could place it on the table here. Oh my god. Look at how it's coming together. That means there's a set built by an intelligence outside the settled Якая гульня акцёраў бачыў? Я адчуваю, што тут будзе нейкая крынжовая гісторыя. Теолог Матэо. Карацей, гэта нейкая такая міфічная арганізацыя, гэта Constellation Сузор'я, якая займаецца тым, што шукае усялякія артефакты эльенаў, тых прышельцаў. Гэта з першага трэйлеру момент. Дзядзька. Тільки я пакуль што не зразумеў, чым мы будзем займацца. Проста шукаць гэтыя артефакты. Ну і потым знойдзем які-небудзь самы важны, каб уратаваць увесь сусвет. Господи, що тут робиться? The United Colonies is where you'll find New Atlantis, the first major human settlement in United space. Colonies, об'єднані колонії. Атлантис гэта типу їх столиця. Самые першие там некие великие поселища. You ever think of joining up with the Vanguard? Help the United Colonies, even get your UC citizenship? New Atlantis isn't the only city within the United Colonies. Ну, это, зразумело, буде не один некий город. Сидонія на Марсі. О, один без Зельды там было написано. А я думал, говорить про это, ты не говорить. Акила. Ух ты. Ну, это Aquila City. The Stone Root Inn is an Aquila City fixture. Ой. A ranger relies on judgment and intuition to do what's best for the Что тут people. на дуэли будет? Что за прикол? Ник не Ну, уверен, может, сюжетный який момент был. Now known throughout the settled systems as a pleasure city where almost anything goes. If you've got morality issues, this definitely isn't the job for you. Ну, зразумело, тут усялякія фракцыі, там ну, так, розныя адносіны да цябе. Тое, што ўжо не адзін раз бачылі ў гульнях і беседкі, выклана і паўсюль. Try not to get yourself killed, all right? Падказвае, што дзякуй, што не трэба шукаць сына ці бацьку. Ну так. Ці фішку з казино. Ну, слухай, выглядае як такая вялікая пакуль што гульня. Не, она будзе вялікая, понял. Шмат чаго напіхалі ў яе. Яна будзе вельмі вялікая, але я ж думаю, што яна будзе даволі пустая. Вось гэта можа быць праблема. Я з No Man's Sky у меня такая ж была праблема, што можаш рабіць усё, што захочаш, па выніку робіш ты майніш
Одно и то же. Гісторыя, ну, мне неяк зараз важней менавіта гісторыі ў гульнях, таму хочацца, каб тут штосьці было цікавае, але ж беседка яна асабліва ў гісторыі, ну, Не, такое. гэта пэўна не іх канёк. Я не ўпэўнены, што атрымаецца моцная гісторыя, таму што я ўжо бачу, гэта акцёрская гульня, ўжо бачу такая пафосная. I'm the type of person who spends hours in character Пытаюцца, дзе будзем пачынаць усю рагіць, не? Ну, а дзе ж яшчэ? One of the biggest overhauls was done through our character generation system. We scanned a wide range of faces from different age Яны groups and сканавалі ethnicities, шмат and by mixing and matching твараў all для that таго, data, we каб were able to зрабіць create highly detailed and diverse characters. вельмі дэталізаваныя і разнабаковыя твары характару персонажаў. Hey, come on, come on. Во, гэта хутчэй за ўсё пачатак, не? You were out cold. Ну, No машина physical так. damage. Mentally, the jury's still out. You Новый know who рекрут. you are? New Ну recruit так. for Argos Extractors? Ring any bells? Any of this look familiar? О, можна заробіць деда добра. Ой, боже, я так не люблю, калі ў гульнях пачынаюць, ну, не ў гульнях, а ў гэтых. Сімсы пачынаюцца? Так, на анонсах пачынаюць расказваць пра гэтыя сістэмы настройкі персонажа. Ну, ты яго адзін раз там настроіш, ну, паўгадзіны пакорпаешся ў гэтым. Ёсць жа людзі, якім гэта так вот падабаецца. Яны хворыя, гэта людзі хворыя. Я з тобой пагаджуся. Толькі нікому больш не кажы пра гэта. Ну, я звычайна, дарэчы, бяру просто гэта, які мне адразу даюць. Я магу, можа, там, ну, просто колер там валасоў змяніць і ўсё, пайшлі, давай. Поркацца. Combat Medic, Chief. From chef to dusty. You know, the crew still has a betting pool about which restaurant critic you must have crossed to Карці, wind можна up выбраць here. сабе спецыялізацыю, якія прикольныя. You never know when yours is going to come in handy. You could be in the middle of a fancy restaurant talking to some guy, and suddenly you learn he needs a beef monster to help track down a monster. Беседочка. Познаю беседочку. Занадто Новае малый твар нейкі. паселішча, новае паселішча, патрэбна твая дапамога. Even further by letting you pick up to 3 traits. Traits are Нідзе completely такого не optional, было. and they come with their own advantages and disadvantages. You could choose to meet your biggest fan. Калерненька. Як Пробачте, выглядае жудасць. дрысняненька. Як гэта NPC страшна выглядаюць і рухаюцца. Глядзі, ну такія чисто с Обливион Ішоў 2023 год. Да. Беседка дагэтуль робіць Обливион просто. Колькі мемаў будзе ў Твиттері? Ну. Што з ёй было? Мне здаецца, што я прыкладна такія ж анімацыі. Яны сказалі, што зрабілі лепшыя анімацыі, але такое ўсё было ў 4-м Fallout, а ён выйшаў калі? У 17-м годзе? Там написали табе, што нічого не хворы, асабліва, калі ты бачыш твар свайго персонажа ў кожнай катсцэне. Ну, можа быць. Так, мы нікога не асуджаем. It's a feast for the eyes. Off we go to another adventure. We'll let you discover that on your own. Дзяды задушнілі. Выбачайце, так, не будзем душніць. That's when your journey can really begin. We took what we loved about skills and perks from our previous games and put them together to create an all-new skill system. О, я думаю, што гэта будзе вельмі душная гульня. Ну, яна будзе, хутчэй за ўсё, падобная на ўсё, што мы бачылі ўжо ў беседкі, таму што ён кажа, вось мы взялі ўсё, што ў нас было, перарабілі і зрабілі вось гэтыя скілы. Дикпікі там будуць?
Галоўна, каб працавалі ўсе гэтыя скілы, таму што ну каб яны адчуваліся, таму што нават у Fallout'ах, калі ты там нешта бярэш, то не заўсёды гэта... Так, ты нешта там сабе дасканаліш, і ты нават не ўпэўнены, што увогуле нейкі... Ну так, што нейкі... Так. Фредді Меркурі нейкі, здорово. На мінімалках. На мінімалках, так. That one's a lot of fun. Invest in the skills that suit your playstyle. I'm very much a stealth player. So, Нейкі смешна на карашках бежыць. Карацей, можна будзе і стэлсіць, і гэтым самым у рукапашцы сыходзіцца з ворагам і страляць. Можна, ну, што хочаш. Праходзь як хочаш. Whenever possible, I like to talk my way through situations. This area's off limits. За анімацыю твараў я ўпэўнены і, канешне, на суюце. Будь здароў будзе. Ну, яны ж і робяць, здаецца, гэты самы Starfield на які ў іх там рухавік Creation Engines, як ён там называўся. Яны яго троху спрабавалі, разумею, дапіліць, кажуць, што мы тут зрабілі анімацыі яшчэ больш прывабнымі, чым яны былі. І глядзіш на гэта і думаеш... Вы іх не чапалі. А што змянілася ўвогуле? Як Вадзім заўважыў, там самы вялікі супрацоўнік беседкі стэлс-гулец. Я то казаў. Асуджаем. Кампенсіруе. Our team worked hard to strike a balance between fun and realism. We studied data from NASA and a multitude of other sources to help us make the world feel believable. From the way we approached planetary atmospheres. Ну, планеты выглядаюць, але ж каб было што на іх рабіць. Ой, мы ж з табой нядаўна ўжо абмяркоўвалі, што вось такія вялікія гульні з адкрытым светам. Гэта бяда. Што ў нашым узросце ты адчуваеш, што марнуеш час на ўсялякія такія неважныя нейкія актыўнасці. Зразумела, што трэба будзе браць. Ну, я, зразумела, буду браць, таму што мне падабаюцца гульні пра космас. Не, паспрабаваць абавязкова трэба, просто, ну, так, як мы абмяркоўвалі, ну, тыпу, ты пачынаеш её гуляць. Тыпу, там вялікая сюжэтная гісторыя. Ты, напрыклад, нават сабе скажаш, всё, буду праходзіць толькі сюжэткую. Ну, ты ж будзеш усё гэта бачыць, відавочна табе захочацца ўсё гэта паглядзець, адну плані, другую. І ты зразумееш пры гэтым, што ўсё ты ўсё роўна не праглядзіш, і будзеш праз гэта яшчэ растрайвацца. Карабельчыкі розныя. Вось, калі то можна будзе менеджерыць карабельчыкі, то яны мне лічу прадалі. О, кажуць, карабль гэта лічу, што другі твой галоўны персанаж. Ну во. Рабі, што хочаш. Сваю Нармандію зможаш сабраць. Мне не падабалася, што там было написано 1000 крэдытаў. Нейкі занадта дарагі. Карабель? Не, дядька. Але ж асуджаю цябе. Ты колькі дэталяў глядзі. Халеры. Пішуць, што такіх гульняў большасць цікавасці знаходзіцца ў эндгейме, а да гэтага яшчэ трэба дажыць. Ну, так. Тыпу, калі у цябе шмат грошай, ты можаш сабе набыць усё, што хочаш, ці што? Не, ну тыпу, ты ўсё навучыўся, ўсё прайшоў і проста даследуеш свет, як я зразумеў. Магчыма. Ну, ці гэта як людзі, якія, напрыклад, той ж Skyrim ніколі сюжэтку не праходзілі да канца. Вось рэдактар караблёў, вот на гэтым сапраўды можна спыніцца.
полезная, You can have корыстная modules for crafting штука. or for storing and displaying your weapons. Starfield's in-game ship Наколькі мне цікава, manufacturers bring розныя their гэтыя own look and feel to модулі, every караблі piece of your будуць ship. From living quarters адрознівацца to cargo па holds, выніку знутры. mess halls, and control Ну, кажа, што яны вось тут запацелі і зрабілі так вельмі шмат гэтых Our памяшканняў. modified frontier is a practical ship, but with a little creativity, your Ну, ship can так, look так, like конечно, almost гэта anything можа you быць want. цікава. It's a bit odd, but one of my favorite ways of customizing А маглі ships бы is зрабіць як Disney і зрабіць асобную гульню па менеджменту касмічнага карабля і прадаваць яе асобна. Disney? Ты пра што зараз? Ну, я пра Хогвартс, Legacy і Квиддич. О, халера! Кажеш, Зельда, вот я. Сур'ёзна такое можна будзе рабіць? Всё, Вялікага якога-небудзь Метатрона зрабіць. А ці можна будзе ўзяць некалькі караблёў, злучыць іх між сабой? Во, было б кайфова таксама. Ну, ты бачыш, што ты можаш сабе там Ну. трансформера Оптимуса Прайма Так. лічы зрабіць. О, цікавае пытанне пайшлі. А можна сваю вёску пабудаваць на якой планеце і там застацца жыць, вырошчваць бульбу і нікуды больш не лётаць і скончыць гульню там? As well as unique quest lines. Eventually, some friendships might blossom into romance. О, романсы можна будзе заводзіць. Але я пакуль што не зраў, гэта менавіта... Карацей, можна будзе зарамансіць. Усё, выдатна, мне прадалі гэту лінію. Можна рабіць свае караблі, рамансіць сваіх гэтых... Працоўнікаў? Хер з ёю занімацца. Службовы роман гэты пайшоў. Карацей, ты стары романтык. Табе трэба касмічныя караблі, романсы на іх. Ну, ведаеш, это хутчэй за ўсё спадчына Mass Effect'а. Але, конечно, тут не будзе такога ўзроўню, як там адчування тваіх напарнікаў, гэтых персонажаў. Хутчэй за ўсё. Там што беседка, ўсё ж таки застаецца беседкай. Мы ўжо побачылі па анімацыях. Слухай, тут пішеш, о, на гэтай планеце бульба расце ў 7 разоў хутчэй. Я застаюся тут жыць. Так. А пакажуць, як тут у космосе лётаецца, не? О, нарэшце. Выпаўзлі. О. О. We're putting you in the cockpit of your very own spaceship and telling you that you Захарый. can do pretty much anything. Зразумела, ты можаш рабіць зноўку ўсё. У гэтым сваім какпіце сядзячы. Should be exciting and dangerous, and you should feel like you're in complete control every step of the way. Пакуль што не кажуць, што ты можаш кантраляваць кожны свой крок, але пакуль што я не бачу. Ага. Вось інтэрфейс з'явіўся. It's a complex dance between our piloting skills and our power allocation system. Boosting power to your engines will make your ship faster. Ну, зразумела, сістэма гэтых размеркавання энергіі паміж рознымі модулямі карабля. Ой, у гэтым трэба разбірацца, вось сядаць і уважліва глядзець. You should always be on your toes because you're not alone out there. Приколдесно. Тут пірати з'явилися. Не, ну лётать може бути приколдесно, чому ні? О, скіли є на корабель. Це добре. Ну, важка артилерія пішла. Во! Зорний, это самое, космічні рейнджери, бачив?
Повылятало, ён разбіўся і адразу вылятаў так. лут з яго. Тебе крыху хутчэй ідзе трансляцыя, ну. But you can also take a more personal approach by docking with the enemy vessel and boarding their О, ship. ты можаш это самае. На абардаж браць? Ну. Прикольно. Так. Як у гэтых мне адразу успомніліся другія карсары, гэта здаецца былі. Once you've taken control of an Где-то enemy ship, праклён it's yours. чорнай жамчужины. ці як Чор- яно называецца. Мгм, And так, retrieve так, it так. at any spaceport. Там можна було Перлина на була. абордаж браць. But Мгм. space is way more than fighting for your life. Там нешта такое было, так. Just like when you're planetside, there are plenty of sights to see and stops to make on the way to your next adventure. Like these Ну така massive комплексна star yards. виглядає. Слухай, тут табе і І тое, і гэтае. Ну, пакуль... крыху Мгм. насыпалі. Дядька, что у тебя с тваром? Ой. Цікаво, волосы растут його. Ты их расчесал. Это самое. Ну, дагэтуль было не так цікава. Калі паказалі ўжо карабель, паказалі палёты, гэтыя бойкі, ўжо крыху неяк палепш зрабілася. There are plenty of personal encounters to be had as well. You can hail any ship you come across to trade, swap info. О, or maybe з even кожним commit можна piracy. інфармацыяй When I'm playing, I подзяліцца, generally go пагандляваць, I definitely go like more паваяваць. piracy routes. I want to take over ships. I'm going to board ships. I'm like, this is now mine. I steal all my sandwiches and put them. Жанчына расказвае, як яна піратствуе. Што гэта, боже? Нормально. Жанчына, адпачываць. бутерброды. Это что, сексизм? Выглядае, што сапраўды там уважаюць, што шмат запіхнулі. Не выцягнуць, можа не выцягнуць, можа выцягнуць. Так легко может быть, что она не вытягнуть. Она будет просто, может быть, дисбалансной. Ну, типу там, цікавий який-нибудь сюжетний квест, цікавий там який-нибудь пару раз полетать на кораблі, а потім опиниться, що це все таке, кажется. You're human. We thought we were the only ones to leave Earth. That DNA is so present here. It's in our random encounters, it's in our handcrafted quests. And it feels so cool to play it and just make your own path in this universe. There are over 1,000 planets out there just waiting for you to visit. Больш за 1000 планет, на якія можна прилетець. We want you to feel like Ну, explorer. это гамон. Breaking ground on new planets, Ну так, exploring видишь, every inch посадка і of ўзлёт mostly все untouched таки galaxy. адбываюцца як гэта самае. Мгм. Раскат сцэны. Гэта можа і добра. Sense of awe and wonder. Ну, можа і не добра. Sometimes a little fear. Ну, карацей, гэта не тое, Ну, што калі б ты мог на расчаравала. іх сесці, пэўна, іх тады было бы не 1000. Ну, слухай, не, чаму? Як у гэтым, у той же Элітцы, у No Man's Sky, ты ж на іх можаш сесці? Ну, просто ўзлеціць і сесці. Але у мяне заўсёды з гэтым былі праблемы. Для мяне гэта была такая не самая цікавая частка геймплея. Ну, яны маглі б зарабіць яе па жаданню. Хочаш уручную, рабі ўручную. Не хочаш Цікава, уручную. ведаеш, што цікава, гэтыя планеты, яны будуць тыпу як нейкі невялічкі свет, але ўсё ж такі абмежаваны, калі ты сідаеш. Я зразумеў, типу, што Всё ж таки это ты планета ж не будешь усю ее там 40 тысяч километров по экваторе обыходить. Ну так, пэўна, нейкія все равно нейкія абмежаванні будуць, я думаю. Напэўна. Yeah, we really took as much care in designing this case as we did to watch. Our attention to detail. Это яны нам ужо прадаюць Collection Edition. 300 євро, які коштує. Bring back samples from the moon. It's got an intricate locking mechanism, authentic, heavy, comes with a Годинник. constellation patch, native strap, and the overall functionality and believability of this as something that would exist Ну, прикольно, in the world, слухай. in the Starfield universe. Не то, што звычайна там якая-нибудь фігурка. І атрымаеце зніжку на Skyrim. А, ну і вось кантролер той самы. Ну так, ён так і выглядаў у злітых скринах.
We love this because it's inspired by the actual controls of your spaceship. Александр заўважыў, што хутчэй за ўсё будзе як у Destiny сістэма, што там сядаеш, нейкая лакацыя, ці там горад. О, у мяне такія толькі чорныя навушнікі. Прикольныя. Не, ну Xbox выглядае неблага, чаму не? Стылёвенькая. Стылёвенькая, я памятаю, калі Xbox толькі выйшаў, там яшчэ Філ ладзіў апытанку, тыпу, чаго вам не хапае ў гэтым кантролеры. Тыпу, што DualSense былі такія супер-пупер прасунутыя, а Xbox, тыпу, як бы застаўся. Ну, добра, хай так. Не, у мяне калі што Xbox кантролер. Я спадзяваўся, што яны з часам дададуць версію з гэтым motion контролам, як у США, потому што нашмат зручней гуляць, калі у цябе, ну, у шутары, дарэчы. Ты типа сенсор ты можаш пальцам гэта вадзіць, ці што? Не, тыпу ты просто ў руках круціш кантролер і у цябе... гіраскоп, умоўна. Так, ну, здаецца, я не памятаю, як эта штука называецца. Вось гэта тое, чаго не хапае мне на баксе. Але, бач, 3 гады прайшлі, яны толькі гэтыя скіны мяняюць. Ну, выпусцілі элітку, кантролер, але нейкіх такіх сапраўды клёвых штукаў пакуль што не дадалі. Ну, пра планеты вось распавядаюць. Ну, працэдуральны контент зараз кажуць усё это. Our system builds a planet as the player approaches it. We stitch together a block of terrain. After that, we have the system that adds interesting locations. Ну, карацей, так, умоўна, ты можаш сесці дзе заўгодна, гэта ўсё будзе згенеравана, тэрэн, і там будуць дадавацца нейкія point of interest на згенераванае месца. Aggressive creatures have been disrupting our experiments. Their habitat isn't far from here. If you could take care of them for us, we would be in your debt. So even if your friends were to visit the same planet that you had, you would have... Типу розныя планеты... Ну, одна і тая ж планета можа быць па-рознаму? Так, ну, так, кажа, што, тыпу, калі ты сядаеш, і там твои сябры сядаюць на одну і тую ж планету, у вас там зусім розныя могуць быць гісторыі на гэтых планетах. Тыпу унікальныя, но хутчэй за ўсё гэта будзе, ну, нейкі звычайны набор гісторый. Смешна. Можа, узроўню тых, што ў першым Mass Effect былі. Ты просто усаджваешся в нейкую базу, там нейкі кантрабандыст, ты іх пастраляў, дайшоў да апошняга пакоя, у гэтым пакоі будзе куфар, у якім будзе ляжаць якое-небудзь смецце карыснае. It's completely up to you how you want to interact with each planet. Whether you want to explore and see what you can find, harvest resources and be on your way, or simply take in the views. With the help of your scanner, you'll chart the uncharted and discover exotic wildlife. Цікаво, хто колькі там... If you have the skills, you can even Не, так, я просто заўважыў, што сканер, як No Man's Sky, дакладна такі. Так, котка. А гэта сам, мне цікава просто наконт жывёл, якая наколькі тут будзе вялікая разнастайнасць. Падаецца, што яны, конечно, тут намалявалі, дай Боже. When we were concepting these creatures, we really wanted to think of them as natural to the environment. Але выглядаеце на больш як нібыта іх згенераваў чат GPT нейкі. Зрабі нам як-нибудь там нога шчупальцу. When the sun moves, all that light is calculated in real time through the atmosphere. Our biggest goal for lighting with Starfield was to make the game feel more filmic. Про Skyrim я гуляў Skyrim адразу, там просто пра багі пішуць. Гуляў у першы ж дзень і ніж я не памятаю там багу насамрэч. Ну, у сэнсе, што мне пашчасціла. Ну, слухай, другі час, зараз модна з багамі выпускаць. Не, ну зараз ты, што, это нейкая непавага да геймера, калі ў цябе багаў няма. Што гэта такое? AAA без багаў? Не. Ну так, вон Рамонак слушна резюміруе, што сапраўды будзе, вось як нам паказалі некалькі гарадоў,
якія там handcrafted будуть. А все остальное гэта просто... Так, хочаш лепш там, ну, назбіраць, едь на ляці на невядомыя планеты, збірай. Ну, вось і можна будзе будаваць вёскі свае, як там хтосьці пытаўся. О, так. Дзе Бульба? Покажыце мне Бульбу. Экстрактары будуць, каб рэсурсы дабываць. То бок, майніць. Ну тут, слухай, напрашваецца адразу нейкі гэты самы... Хоць якісьці мультиплеер, каб там якія з сябрамі гэта можна было рабіць. Ну, нешта ж павінны такое прыкруціць, я думаю. Можа, з часам і прыкруціць. Здароў, Fallout 76. Ну, так, Fallout 4, у Fallout 4 тое ж самае было. З гэтымі паселішчамі, які ты мог будаваць. Будет Starfield 76. Add crafting and research stations in your outposts to utilize Онлайне. any resources you find or already have. Mod your weapons to adapt them to your playstyle. Different weapon sights and scopes, larger magazines, a selection of grips and barrels. Ну, выглядае сапраўды, так што тут можаш амаль, ну, кожны аспект гульні такі вельмі шырокі, здаецца, вялікі. Але як там па выніку, наколькі ён сапраўды будзе прапрацаваным? Ну так. I think it's always a delicate balance between like what's realistic, what's sim, and what's Hollywood. And I think we sort of err on the side of like what's fun for the player. Starfield, we've completely overhauled our combat. Кажуть, що не, ну шутерная частка выглядае неблага, вельмі так. Думаешь, я нешта некай аддачы ад гэтых пушак не бачу, што ён стреляеш, чым бы ён стреляў, ён уже пачынаеш. Просто такі дынамічная баёвачка. Upgraded gear is just one of the many factors to pay attention to when engaging in combat. You may need to switch things up based on your environment. Gravity is different for each planet, and boost packs are excellent for getting around. And for giving you an edge in combat. Ну, я пакуль не бачу такого, каб ажно гэты самы галоўны герой цярпеў, так? Шкоду ад іх. Ну, в сэнсе, што ён расстрэльвае ўсіх налево і направо, такі. Zero-gravity environments pose a different challenge. Firing a ballistic weapon in zero G will actually push you backwards. Локації бої. А цена, так, 70, ну от не долларов, 70 євро. Мінімалка. Максимальный там, это, певно, той чемоданчик, что мы показывали, и он там 300 подается, буде коштовать. Want to get up close and personal with your own two fists, or you like more compact weapons like pistols and submachine guns. Я все ж зараз разумею, что я буду спадзявацца, что там будзе нармалёвая галоўная сюжэтная лінія. Ну, у тым сэнсе, што магчыма, у мяне не атрымаецца вось гэта ўсё спасцігнуць, прайсці ўсё, там, продасканалить корабель, облетать все планеты, потому что это час, это, ну, банально. То бок, калі там сюжет какульки гадзін будзе, я думаю, что гадзін 30 там докладно нешта такое павінна быць. Калі можна будзе прайсці её спакойна, без грынду, без задрачванняў, ну, можна будзе паспрабаваць безумоўна. Карацей, вымалёўваецца Skyrim у космосе на наступныя 10 гадоў, ці колькі там так. З мінулага Skyrim прайшло. Ну, вялікая, комплексная, шмат контенту, хутчэй за ўсё. Не ўвесь гэты контент будзе handcrafted, зразумела. Ну так. О. Але, хутчэй за ўсё, будзе куча багаў, гэтыя багі будуць вірусіцца. Добра, калі яны будуць гэтыя багі, ведаеш, такія. О, що тут у яго?
Некие уже здольности звышнатуральные. Симбиоты некие пошли тут. Бионики. Thanks again for being Ну, with us today. We are just so grateful that you've taken the космомеч. time. Недзе мы такое уже I know бачили, there was probably a lot космомеч. to take in. There's a lot to the game, even more than we could show here. You know, as we play it, we're always sharing these unique and special moments that only a game like this can bring. When I think about what makes it special, it really is the people here. This game is a reflection of the incredible and Ну, passionate team дзякую that made it. ўсёй камандзе, якая працавала, таму што без іх і нема. Чыма было б зрабіць. Без іх Ось я бы не такую. продал еще раз. I love the way that our final combination of all the new tech has come together to create some of the most beautiful sunsets and sunrises we've ever had in any of our games. I love the creatures, the exploration, every biome is different. The word that comes to mind is vast. I like to use our photo mode to take rock star photos. I just love that constant feel of discovery and wow, I can't believe that there's У more чым? here. Ну, чым РПГ складаючае? Што у нас тут будзе? Навыки Ну, были. сюжетное. Там были, так, там были навыки, здольности Experience он розныя. был. 10 Experience XP атрымліваеш. будешь за кожного забітага атрымоўваць. Дыялогі я бачу даволі такі шмат варыятыўныя. Калі хочаце РПГ, то это Baldur's Gate 3. Што тут казаць? Во, Гэта так, зусім будзе- ўжо... Будзе вам РПГ. Ну, гэта, не ведаю, гэта нейкі новы жанр гульняў, ведаеш, бясконцы, адкрыты сусвет. Імерсію 7. Ну і карацей, усе тыя, хто працаваў над гульнёй, кажуць, што ім вельмі спадабалася, што па выніку атрымалася. Боже мой, што за медведка тут? The thing that I enjoy most about the game is the freedom to be who you want to be, do what you want to do. Ну да, It's what you've у come кожного to типу є expect from a свобода Bethesda стати title, тим, but ким on a ти much хочеш. bigger scale. Неверагодна. Що по гадзінам? Хто дзе? Колькі трэба On гадзін? behalf of all of us, we can't wait for you to play Starfield and make your own special moments. Колькі? Все, што ёсць. Усе, што Ну, ёсць. все, што є. І грошы, усе, што ёсць, аддавай. Мне цікава, колькі сюжэтка будзе цягнуцца. Starfield. А калі там 6 верасня, нас здаецца? Так. Я ўжо забыўся. 6 верасня гэтага года. Ну, чакаем. Мне... Я не ў вялікім захапленні, але мне збольшага... Ну, таму што мы ўжо Ну, так, я вялікую так само. частку Мгм. таго, што нам паказалі, бачылі ў другіх гульнях і самой беседкі, і нейкіх іншых касмасімах гэтых. Але... Ну так, я з тобой пагаджуся. Не захапляльны контент. Не захапляльны, але мне гэта, тыпу, досыць. Ну, прыкладна, нечага такога ад беседкі можна і было і чакаць. Што, яшчэ Ну адзін так, трэйлер? так, так. Боже мой. А, всё Это покажется. Усё разом, так. Так, ну што, вспомнім. Fable. Круто. Мгм. Зразумела, што там был толькі сінематик, але такі нейкі нават Ну, незвычайны. я гуляў толькі ў першы, я думаю, што гэта можа быць новы цікавы экспірыенс. Ну там наўрад ці Фэйбл. ён будзе нечым падобны да тых фэйблаў, таму што там ўсё ж такі ты Мулінье, яго рука, яна так добра была бачная, як мне падаецца. І вярнуць тое, што было тады. Ну і зараз уже час крыху іншы, канешне, і патрабаванне, і ад, ну, так скажем, Але часу. яны мяне Чым? заінтрыгавалі. Вось Fable мяне Мгм. заінтрыгавала. А больш, а што ты яшчэ больш вспомніць? Vault мяне, дарэчы, не Ну, заінтрыгавала, таму што некая такая РПГшка Skyrim стайла. Мгм. Ну што там, гэта самае, нешта па сусвету зорных войнаў, я просто зусім не зразумеў, што гэта будзе. Гэта будзе чарговы Джэдзі, гэты самы Survivor, ну, ў сэнсе там хадзільня-брадзільня, ну, можа быць. Ну, гэта Ой. трэба чакаць. А не памятаеш Сінуі Hellblade, калі там тоже Я... 24? Ну, 24 ж, які ж яшчэ, ну, ты што? Ну, карацей, Ну, Outpost. думаю, што
неяк больш пра тое ж там нам у выніку паказалі, мы з табой ўжо паговорым заўтра, калі будзем запісваць відзік, закранем тэмы і тыя, якія паказалі на Summer Games Fest, закранем Xbox і прывядзем у нейкі парадачак нашыя думкі пра Starfield. А на гэтым сёння хутчэй за ўсё будзем закончваць. Ну так. Дзякуй вам вялікі усім, што прыйшлі. Дзякуй, што падтрымалі наш першы лайв. Нават хоць і былі невялічкія тэхнічныя замінкі, але ж дзе іх не бывае у першы раз, я лічу так. Беларускі інтэрнэт, на яго нельга разлічваць. Яшчэ раз вялікі дзякуй усім, хто прыйшоў, хто даглядзеў, хто пісаў у чацік. Чакайце свежы выпуск відзіка праз 2 дні. З вамі былі Рудзі і Віталь. Спадзяюся, што зусім хутка пачуемся. Так, запіс, я думаю, што будзе застанецца. Вось, і пакуль у вас ёсць час да заўтрашняга, чакай, у аўторак жа наступны будзе відзік, можаце паглядзець тыя, што ўжо ёсць. Всё. Усім да пабачэння. Так, усім пакуль. Бывайце. Так, здаецца, завяршыў. Так, як тут